Зразу буду пачынаць запіс, бо зноў вы пачалі з самага цікавага, з самага такога, што можна каментаваць, а я запіс яшчэ не націснуў. Добра. Гэтым разам я не падрыхтаваў сцэнар. Так, прабачце, я не паспеў, прадзяўбаўся, не пабачыў наш гэты графік, таму будзем сёння экспромтам валіць. Часткова. Табе дазволена. Дзякуй. А вось і будзем валіць, як кажуць. Добра. Як справы у вас, паважаныя сябры і сяброўкі? У нас ты лепш пачні з таго, як ты там выплываў, заплываў, ныраў. Выплываў. Нормально. Жыць можна. Не, нормально. Добра, я запісаўся на ліцэнзію, з лютага пачынаю хадзіць на ліцэнзію. Вось. 8 заняткаў будзе ў басейне, потым будзе 7 заняткаў у адкрытай вадзе. І дзесьці ў чэрвені, у ліпені, можа, атрымаю ўжо ліцэнзію. Вось. Таму... Класна. Так. А нагадай, што дазваляе ліцэнзія? Ну, метраў. Ныряць з абсталяваннем самастойна, без інструктара. Ага. Так. 15 же, так? 15, так. Але праблема ў тым, што... Ці не праблема, я нават не ведаю, як гэта сказаць лепш. Штука ў тым, што ў некаторых краінах всім пофіг на твою ліцэнзію. Так? І гэта робіцца хутчэй для уласнай бяспекі. Так, то бок. Я гэта раблю, каб навучыцца правільна разумець, як у той ці іншай сітуацыі паступіць, і так далей, і так далей. Вось цікавага у Нідэрляндах, калі кажуць пра адкрытую ваду, ніхто не мае на ўвазе паўночнае мора, якое мы тут маем, бо яно халоднае, нецікавае, і там шмат падводных струменяў, так мовіцца? Струменяў? Як у сэнсе плыняў? Плыняў, можа, так. Вось, і таму кажуць, што туды складана пагружацца, і там нічога няма. Вось, ну, бо яно халоднае. Таму так, таму гэта штосьці, што мяне чакае у лютым, бо у мяне ж, канешне, мала хобі, таму я сабе дадаў яшчэ адно. Есть, ну, у тебе, канешне, стальныя нервы. Зубы, так. Дарэчы, я тут гугліў гэтую тэрміналогію крышачку і так не знайшоў, як будзе правільна, калі ты занырваеш пад воду. Гэта, ну, не паглыбляцца ж, так? У нас пагружацца, паглыбляцца ці паглыбляцца? Ці пагружацца? Хто ведае? Напішыце, калі ласка. Ці ныряць. Пакуль што мы кажам пагружацца, але, можа быць, ёсць больш цікавыя... Просто цікава, пагружацца, напэўна, гэта праз тое, што там ёсць, можа, груз, і з гэтага пункту гледжання, можа, гэта будзе паважацца, тыпу вага, не ведаю. Мне заўсёды вельмі падабаецца, як Лёша прыдумвае словы. Так, гэта проста інжынер проста спрабуе зразумець мову. Не, гэта так не працуе, на жаль. А вось нашая мова, нашыя правілы, я вам так скажу. Ну, гэта ўжо эсперанта памерла, не атрымалася. Неправда. Ладно. Добра. Так, а вы шо? Што, якія навіны? Эмілія, ты там прабегла, можа, ўсё на свеце, ці не ведаю? Чым займаешся? Мы чакаем цябе. Дарэчы, вось нашым слухачам, можа, таксама будзе цікава. Яўген едзе ва Вроцлаў, і адразу на наступны дзень пасля прылёта мы бяжым дзясятачку, таму што 6 снежня у Польшу святкуюць Мікалайкі. І вось забег акурат гэтаму прысвечаны, так што, Яўген, прыедзеш, пабяжым. Мы цябе чакаем. Всё так, всё зробім. Лёш таксама абяцаў прыехаць. Я пагляжу на вас, буду за вас заўзець. Хварэць не трэба за нас. Лепш за нікога не хварэць. І што ў мяне сёння зусім не ідзе. Я учора спіну зарваў, можа, праз гэтае. Такое бывае. Эх, як ты пісаў код і зарваў спіну? Вось як? Які код? Я ўжо давно код не пішу, ты што, я ж не... Можа, гэта нейкая новая падпрацоўка? Про которую мы не ведаем. Гэта цікава, дарэчы. Замовіў там одну штуку да хаты. 120 кілограм важыць. Ну, прям на сайце написано 120 кілограм. У нас дом стаіць тутака. Ну, то бок, замаўляючы такую важкую рэч, ты па змаўчанні думаеш, што табе яе ў хату занясуць. Ну, там тренажор, дарэчы. Тренажор невялікі. То бок, тренажор замовіў.
І прыязджае гэты дастаўшчык такі дзень добры давозіць гэтую коробку да парога. Я такі кажу, слухай, дядька, можа давай перавернем яе, бо яна не зойдзе ў дзверы. А ён такі, а то есть чыстко, все, тыпу далей мы не вязем. І бачна, што ён нават са здзекамі такі, давай, да вядзення, да пабачэння. І уходзіце. Я гляжу на гэтую коробку, думаю, бля, а яшчэ снег пайшоў. Холодно, я ж забалець баюся, бо у мяне ж там гэты забег у больничку праз 2 дні. Я такі думаю, бляха-муха, што рабіць? Ну і карацей, нешта пераацаніў себе крышку, і все. Тренажер у хату занёс, сабраў, але сёння ледзьве разагнуўся. Ось. Ну, так, трэба быць асцярожнымі. А з польскай дастаўкай, на жаль, так ёсць. Калісьці таксама быў такі досвед. Праўда, калі прапанавалі даплаціць, то там за нейкую суму грошай дапамаглі. Просто на месцы? Так, так. Блин, наступным разам так і зроблю. Просто гатувачкай, і все будзе добра. Так, танней будзе заплаціць, чым потым лячыць спіну ці хадзіць на Заўсёды масаж. гатувачка ў кішэнцы. Блин, гэта літаральна, гэта было вельмі смешна, бо на вуліцы снег, мокра, і ён просто гэтую коробку на снег. А, там паддон быў. Ён з паддоном просто я бах, і я ось думаю, ну ладно, я там, дядька 100 килограмм, я штосьці змагу зрабіць з гэтай коробкай. Была б там, не ведаю, жонка моя, ці просто дзяўчына якая-нибудь. Што б яна з гэтым рабіла? Ну, а з іншага боку, а яму кожную коробку так несці, не? У яго ж былі Ці- гэтыя, ну, санкі, на якіх ён вёз. Ну, мог уже хаця б да дзвярэй давесці, там у дзверы гэта, ну, У вас блин. там санкі, ён на кані прыскакаў. Ну, не Што у вас там санкі, а як адбываецца? яны, гэтыя, на калёсіках такія, я не ведаю, як это называецца на ўсіх мовах. Добра. Ладно. Ось. Зато ёсць трэнажор цяпер і трэнажорка у вас свая. Ну, Гэта, Ну вот, так, але шыкоўна. карыстацца ёй я не магу, бо спіна моя сказала да відзення. Спадзяюся, там не трэнажор для спіны. А трэба было, ведаеш. Ну, Было б крыўдна. добра, давайте пачынаць. У нас сёння трошачкі збіты весь таймлайн, вось, але мы з вами сабраліся, што добра. Эмілія, пагналі, мы адразу з вершыкаў раскажам, хто, што, дзе, як, бо пісалі нам нашы паважаныя глядачы, глядачкі, слухачы і слухачкі, што складана, калі кароткія вершы, Мгм. зразумець. Правда? І гэта правда так. Вось, Конечно. бо, ну, то што там, як там? Хтосьці здагадаўся, адгадаў, хтосьці не. Акурат Лёша, здаецца, не. І я мінулы раз гэтаму ўнутрана абрадавалася, таму што я пакутавала, што апошнім часам вельмі лёгка зразумець, дзе штучны інтэлект, дзе чалавек. Акурат першы быў напісаны чалавекам, гэта Владзімір Дубоўка, паэт, пісьменнік, крытык, перакладчык. Верш быў наступны: я шкадую ўсё ж таки сябе, і мне сорам на сэрца ганіць, але ж праўду кажу цяпер, я не веру, што ёсць каханне. Многім падаўся гэты верш, гэтыя радочкі простымі, і таму гэта так трошку збіла і падалося, што ну гэта штучны інтэлект. А вось тое што ў штучным інтэлекце было, я, здаецца, скарысталася падказкай Лёшы про тое, што ў промпце найлепш даць яму якія-небудзь словы больш складаныя. І там закапаў, карацей. No. там было няўцямна, штосьці такое нагбом, я папрасіла яго выкарыстаць. Вось і ён і склаў. І адпаведна гэта, можа быць, дапамагло, ну ці не дапамагло. Таму так. Вось. Чаму выбрала Владзіміра Дубоўку? Шчыра кажучы, не памятаю, можа быць, проста дзесьці трапіўся на той момант, але Владзімір Дубоўку вельмі люблю. Гэта чалавек, які правёў у высылцы амаль што 28 год. То бок, уявіце сабе, ён быў у зняволенні, у высылках 28 год, і мне падаецца, ніхто, напэўна, з літаратараў столькі там не праводзіў. Тому гэта вельмі шмат. Гэта проста частка жыцця. Але быў рэабілітаваны толькі што пасля 28 год зняволення. Там уже дзякуй, як бы, за рэабілітаванне, не? Ну, карацей, сумна і моцна. Вось, таму дзякую усім, хто пракаментаваў, хто пастараўся здагадацца, зразумець. Ну што, афіцыйна аб'яўляем пачатак нашага ўжо 12-го выпуска падкаста «Каласы па цярпом шыі». Мы нагадваем, што шыі ў нас гэта штучны... Так. О, я сумавала па гэтым. Як быццам бы не было нагодаў. Так, значыцца, шыі — это у нас штучны інтэлект, і мы тут займаемся
тым што абмяркоўваем навіны, плёткі, што заўгодна пра штучны інтэлект, мы іх збіраем, потым Лёша робіць сцэнар амаль заўсёды. Дзякуй Вот. табе, што нагадаў. Так. І мы з вами абмяркоўваем, а вы да нас прыходзіце ў каментары і дзеліцеся вашымі меркаваннямі, за што мы вам вельмі ўдзячны. Паехалі. Буйныя гульцы. Значыцца, у нас тут наадбывалася ой-ой-ой-ой-ой. Лёша, Што я? Там Я твоя ведаю. навіна. я у тебя сёння няма навіну, ты сёння хітры. Я зараз дакідаю, не Ладно, ладно. бойцеся. Я пачну, добра. Значыцца, што ў нас адбылося? Ніхто не чакаў, прынамсі, я не чакаў. А тут оп, і Google выпусціў забойцу ChatGPT, як вы можете здагадацца, бо у нас кожная кампанія заўсёды выпускае забойцу іншай кампаніі. Вось яны прадставілі забойцу ChatGPT Gemini 3. Pro і не Pro, і яшчэ з бясплатнай прасторай для вайб-кодінгу. То бок вы можете туды просто цяпер пайсці і зрабіць сваю першую аплікацыю, першую праграму, першы сайт. Ты пра ап-білдер які? Так. Ён уже давно доступны, дарэчы. Окей, значыцца, там прынамсі з'явілася Gemini 3, і вы можете там ёй скарыстацца. Прынамсі так. Вось, што вам, Лёш, ведае вам гэтым? Падаецца, самая моцная мадэль на дадзены момант у свеце. Да, слухай, не, справа ў тым, што ось не якраз такі. Мне вельмі шкада Google у гэты раз. Яны выпусцілі мадэль, якая самая моцная. Ось, літаральна, мы ж мінулым... Забойца ChatGPT, ну. Ну, абмяркоўвалі гэту новую 5.1, а тут Google такі, все. І Сэм Альтман такі, які дырэктар OpenAI, напісаў нават цэлае паведамленне, не паведамленне, а ліст сваім супрацоўнікам, кажа, слухайце, походу нам кранты, бо Google там вельмі файную мадэль выпусціў. Літаральна он так і напісаў. І Google цэлы тыдзень быў першы, все пра яго размаўлялі, казалі, а потым кампанія Anthropic, галоўны канкурент OpenAI, выйшла і такая, дядькі, трымайце. Клод Opus 4,5. І ўсё, пра Google усе забылі, бо зараз самая магутная мадэль гэта Клод Opus 4,5. Окей, але давай тут трошки, бо мне ўж тут цікава, я так глыбока не ўваходзіў в гэты раз. Ці Клод Opus 4,5 добры для ўсяго чи для кодынгу? Для праграмавання, так, яны пазіцыянуюць яе як мадэль для праграмавання, але ўсё ж такі Opus ён заўсёды быў для працы з тэкстамі таксама. Таму я просто не бачу, як там ацэньваюць яго па працы з тэкстамі, але я не здзіўлюся, калі ён з тэкстамі працуе лепей, чым Gemini. Але ведаеце, гэта лепей, гэта ўжо такі ўзровень, калі ты фіг разбярэш, там лепей, не лепей, яно ўсё быццам добра. Ужо настолькі добра, што ўжо і складана зразумець. Окей, ці мы можам сказаць, што Gemini 3 і Клод Opus 4,5 это самыя наймагутнейшыя мадэлі ў дадзены момант на рынку. Ну, яшчэ дадаць туды GPT 5.1, вось 3, напэўна, так. Окей. То бок, ні Грок, ні DeepSeek, нідзе побач цікава, не стаяць. ведаеш, Грок таксама на гэтым жа тыдні паспрабаваў выпусціць новую версію, я не памятаю, мы, можа, нават абмяркоўвалі гэта, але нешта іх зусім не атрымалася. І ёсць такія сайты, дзе ставяць стаўкі на тое, якая мадэль будзе лепшая да канца года. Дык вось, нечакана, там самыя вялікія стаўкі збірае Грок, бо ўсе думаюць, што, глядзіце, OpenAI выпусцілі сваю мадэль, Gemini выпусцілі, Google сваю мадэль выпусцілі, Anthropic выпусцілі, а Грок нібыта зрабіў маленькае паляпшэнне. То бок да канца года нібыта чакае, што Маск выпусціць Грока 5, і ён будзе лепш за ўсё. Ось. Але ж хіба калісьці ў гісторыі быў момант, калі Грок быў лепей за іншыя мадэлі, прынамсі на тыдзень? Не было, але ў гісторыі не было, каб і Google цэлы тыдзень быў лепшай мадэлю. Я нагадваю, мы ў гэтым падкасці не абмяркоўвалі, але Google пачынаў з барда так званага, і над бардам усе ржалі 2 гады таму. Над Гуглам у 2023 годзе, з пункту гледжання усе смяяліся. І тое, што ён сёння на ўзроўні OpenAI, гэта дасягнення. І праз гэтую гісторыю можна падумаць, што і Маск можа быць калісьці са сваім Грокам. Окей, то бок мы чакаем таких неспадзяванак магчымых ад Маска. Санта-Клаус, ну. Ну, добра. Круто. Ці што-небудзь яшчэ, Лёш, такога звязанага з IT? Ну што там звязанага з IT? Каб Эмілія ў нас выдыхнула ўжо пасля. Я не буду шмат сказаць. Я толькі скажу, што Google яшчэ выпусцілі
канкурента курсору. Курсор гэта самая галоўная праграма для распрацоўкі праграмнага коду на сённяшні момант з убудаваным штучным інтэлектам. Вось Google цяпер там таксама канкуруе, называецца Antigravity іх прадукт. Але для нашых слухачоў, напэўна, больш цікава будзе, па-першае, што абнавілася мадэль з народнай назвай Nano-Banana, мы пра яе казалі. Гэта мадэлька, якая малюе выявы. Вельмі файна малюе. Выйшла яе новая версія, яна афіцыйна называецца Gemini 3 Image Pro. Яна файна малюе тэксты, і яе пакуль не закруцілі па легальных наладах, таму яна нават, калі добры промпт напісаць, яна нават можа там постэры з кіно рабіць, маляваць людзей існуючых, усё такое. Спрабаваць яе можна праз падпіску Gemini Pro. То бок у AI студія нельга. Не, у AI студіі можна, але не бесплатна, трэба таксама занесці грошай. Okay. І яшчэ пакуль што толькі у AI студіі, я нагадваю, у Гугла есть 2 месца, дзе можна іх мадэлі спрабаваць. Гэта падпіска Gemini Pro называецца, і асобная аплікацыя Gemini. І гэта Google AI студія. Так вось у Google AI студія ўсе гэтыя мадэлі новыя, яны з'яўляюцца раней. І у Google AI студіі зараз цікавую рэч тэстуюць, называецца Dynamic View. Дынамічнае адлюстраванне. Што гэта значыць? І у Gemini таксама звычайная аплікацыя, но зараз ёсць толькі ў веб-версіі. Калі вы заходзіце ў Gemini веб-версію, там ёсць такі плюсік знізу, можна дадаць Dynamic View. І, напрыклад, калі вы напішаце запыт Gemini, «Хачу набыць квіткі з Варшавы ў Париж на заўтра», то ён вам не проста выдасць адказ з спасылкамі, а ён вам намалюе, выбудуе цэлы інтэрфейс. Ён вам адказ выдасць цэлы сайт, не сайт, трэба пабачыць, выдасць цэлы блок, дзе будзе напісана, вось такія квіткі ёсць, дзе можна будзе абраць, на які час табе квіток патрэбен, дзе можна будзе параўнаць розныя квіткі, то бок Gemini навучыўся праз гэты Dynamic View адказваць нам не проста тэкстам, а цэлымі інтэрфейсамі адаптаванымі. Табе застанецца толькі абраць білет, нажаць кнопку, націснуць кнопку «Набыць», і цябе ўжо перакіне на старонку, дзе можна набываць. Вельмі цікавы падыход, ён так ці інакш з'яўляўся ў іншых сервісах, але вось Google першы з буйных гульцоў, хто зрабіў гэта, прынамсі, як ужо частку сваёй платформы. Прыгожа. А якія адчуванні ўвогуле? Давайте, у нас з вами 26 лістапада. Што мы думаем пра канец года 2025? Ці нам чакаць яшчэ, не ведаю, ChatGPT 6? Ці Gemini 4? Ці не ведаю што? Ці все ў адпачынкі пойдуць? Бо, як у навінах пішуць, людзі там не адпачываюць. Вось, ва ўсіх гэтых месцах. Яны працуюць па 100 гадзін на тыдзень, то можа яшчэ паспеюць нешта зрабіць. Ну, не ведаю, Google наўрад ці, у іх ужо 3-я версія выйшла, вось гэта, калі гэтыя версіі мяняюцца з першай літаркі, вось з двойкі на тройку, то гэта называецца мажорная версія. Так значыцца, што былі буйныя змяненні ў мадэлі. І то бок за месяц... Все былі такія, якія зламалі сумяшчальнасць. Так. І Google наўрад ці за месяц паспее зрабіць новую 4-ю версію. На гэтая версія заходзіць па паўгады, часам крыху менш. Антропік наўрад ці таксама нешта выпусціць, бо ў іх буйныя рэлізы крышачку адрозніваюцца. У іх там рэлізіцца па назвах мадэлі Haiku, Sonnet, Opus. Вось яны Sonnet выпусцілі месяца 4 ці 3 таму, Opus зараз выпусцілі. І Opus — это самая буйная іх мадэль. То бок чакай, што яны зробяць новы Opus, таксама сэнсу няма. Таму Gemini, Google і Антропік, можа быць, зробяць нейкія невялічкія змяненні і дададуць там 1. Будзе Gemini 3.1 ці Opus 4.6. Грок, як я казаў, вялікі шанец, што выйдзе 5-я версія, бо яны выпусцілі 4.1 і хутчэй за ўсё рыхтуюцца да 5-й да канца года. І гэта будзе для іх вельмі вялікая пабеда, калі ў новы 26 год Америка Great Again Маск выйдзе з новай мадэллю ў лідарах. Ну і OpenAI, яны традыцыйна чакаюць, звычайна, калі ўсе павыпускаюць свае мадэлі, і потым у адказ нешта выдаюць. І так, як у іх GPT 5.1 рэлізнулася, то, магчыма, яны пакажуць GPT-6. Але ўсё ж такі да OpenAI ставлю не іншае. Калі яны выпускаюць новую мажорную версію, там чакаюць, просто цудаў нейкіх. Ну так. Это по факце найбуйнейшая кампанія ўсё роўна на дадзены момант, якая займаецца штучнай інтэлігенцыяй. Ты што, поляк? Інтэлігенцыя.
дам табе Так. інтэлігенцыя. Прабачце, мне дарэчы прыляцела у каментарах, ну не прыляцела, але мне напісалі, чаму Евген выкарыстоўвае паланізмы і ён жыве ў Нідерландах. Так бывае, ребята, так бывае. Але я і не супраць. Добра, Всё, ідзем мои далей. душныя навіны скончылись. Так, Эмілія, калі ласка, вяртайся да нас, давай, усміхніся нам, паглядзі на нас, на ўсіх. Амаль што ўсё слухала уважліва, правда. Так. Як і кожны раз. Ты подпіску як там? Што у тебя з падпіскай на ChatGPT? Лёша сказаў, што можна адпісацца, таму што і так... А калі Лёша табе скажа з 9-го паверха? Я так не скажу, ну ты што? Не, Ну, пачакай. ведаеш, розныя рэчы. Лёша, як знаўца штучнага інтэлекту, яго парады і нейкія жыццёва важныя пытанні. Так што... Окей. Карацей, няма у тебя больш. Але не скажа, конечно. Не, я не адпісалася. Гэта ж таксама як з гэтай савой з А, то тебе трэба напісаць 5 разоў, я зразумеў, добра. Так, нагадаць шмат. Не, але прикол у тым, што OpenAI на ChatGPT не патрэбна падпіска, калі ты карыстаешся раз на дзень. На Gemini патрэбна, бо там функцыянал закрыты пад падпіскай. На Grok патрэбна, на Anthropic, на Claude таксама патрэбна, там функцыянал закрыты пад падпіскай. А OpenAI ўсё дае бесплатна. Ведаеце, я вось на пачатку нашага падкаста спытаю у слухачоў і слухачак, бо мне чамусьці падаецца, што не, але я не ведаю, бо у меня заўсёды была платная падпіска ад кампаніі, я за яе нічога не плачу сам. Але мне чамусьці падаецца, ну дзе ў нас бывае бясплатна нешта? Ну вось, у Сэма Альтмана. Ну, Сэма Альтмана. Але нешта я не веру. Добра. Карацей, мадэляў шмат навыпускалі, гонка ўсё яшчэ ідзе. Вось, у нас AGI ўжо за буквально Праз 5 гадоў 5 гадоў. Ілья Суцкевер даў першае інтэрв'ю, гэта суаснавальнік OpenAI. Першае інтэрв'ю за 3 гады сказаў 5-20 гадоў максімум. Ему можна... Што такі? То што такое 5-20 гадоў? Ну, прынамсі, пры нашым жыцці, што ты смеешся. Ну, ладно, добра. Але я тады змагу не працаваць, ці я ўсё яшчэ буду мусіць працаваць? Ой, Евген, каб я ведаў. Не, просто я не хочу працаваць. Можна мне такі AGI, каб я мог не працаваць, пажадана. У сэнсе ты не хочаш працаваць, а што ты будзеш рабіць? Ныраць. Так, у мяне столькі ўсяго рабіць. Вы ведалі, А што табе замінае без AGI не працаваць? Мне? Ну, напрыклад, грошы. Гэта ўсё зямское гэтае. Ну, так. Ты дурноту гэтую брось. Просто ты выбіраеш вельмі дарагія хобі. Можна... Напрыклад, што можна? Наглядзець на неба? Ну, дарэчы. Ввогуле шыкоўна. Разумеў. Ну, у вас там Польшчы свае штукі, да, свае прыколы. Добра, прабачце нас за ваду. Ідзем далей. Лінус Торвальдс. Хто ведае, хто такі Лінус Торвальдс? Толькі гікі. Толькі гікі. Але мы вам раскажам, хто такі Лінус Торвальдс, бо гэта вельмі важны дзядзька, насамрэч, у гэтым свеце. Але што ж Лінус Торвальдс? Ён сказаў так вайб-кодзінгу, але не на яго галоўных праектах. Значыць, давайте разбірацца, хто такі Лінус Торвальдс. Хтосьці, магчыма, ведае такую аперацыйную сістэму, якая называецца Linux. Магчыма, не ўсе в нашым падкасці ведаюць, але існуе такая аперацыйная сістэма, якая называецца Linux. Іх усього 3. Windows, Так. macOS і Linux. Ну, Так. буйны. Мне падабаецца, як сёння Евген усё так расшыфроўвае. ШАІ — гэта штучны інтэлект. І я такая, калі першапачаткова мы думалі, што зробім падкаст, які будзе слухаць цікава нашым мамам, людзям, которые ўвогуле не з гэтай сферы, вось, гэта акурат тое, што трэба. А потым буйныя гульцы. І пагналі. Такая у нас... Ну, так. Значыцца, Linux — это аперацыйная сістэма. Яна не вельмі папулярная на такіх персанальных камп'ютарах, я так бы сказаў, але яна супер папулярная на так званых мейнфреймах. Блин, я скажу, як ёсць, каб маці зразумела. Гэта задроцкая аперацыйная сістэма, вось. Вось, калі ты любіш пазнашацца секасам пазаймацца з камп'ютарам... Чаще для маці працягваеш. Ты ўпэўнены, што... Гэта для бацькі ўжо. Лёша. Так. Але гэта праўда, то бок гэтыя аперацыйныя сістэмы выкарыстоўваюць людзі, якія не любяць ані Microsoft, ані любяць Apple як кампаніі, так і выкарыстоўваюць Linux. Што такое Linux? Чаму ўвогуле людзі любяць выкарыстоўваць Linux? Бо Linux гэта адкрыты аперацыйная сістэма
пабудаваная на адкрытым кодзе. Адкрытага тыпу, адкрытае Адкрытага. праграмнае забеспячэнне. Ну. Так, адкрытага праграмнага Можна код забеспячэння. паглядзець і нават можна паспрабаваць самому гэты код змяніць. Але там Так. табе Лінус Торвальдс дасць такой лінейкай по пальцам скажа пайшоў вон адсюль. І гэта, каб вы разумелі, гэта гіганцкі праект, гэта цэлая аперацыйная сістэма. У гэтай аперацыйнай сістэмы ёсць розныя... Это, напэўна, самы буйнейшы open-source праект, калі я правильно памятаю. Магчыма, так. Так, я бы не здзівіўся. Карацей, вось такі дзядзька, які заснаваў, які напісаў першую версію гэтай аперацыйнай сістэмы Linux, яна таксама працуе на так званых мейнфреймах, на серверах вельмі шмат. Напрыклад, праца, дзе я працую, так, асноўная аперацыйная сістэма на сервере, на якім працуе наша аплікацыя, гэта Ведаеш, чаму Ubuntu. так? Танней, больш Ну так, эфектыўна. потому что Microsoft грошай хоча за аперацыйную сістэму. Ну так, ну і я не ведаю, наколькі іх аперацыйная сістэма была б лепш зручней, чым Linux на Але ты серверах. галоўнага не кажаш. Ты вось та зараз распавёў, нібыта гэты Лінус Торвальдс, ён такі вось аматар, ён такі вельмі добры дзядзька, робіць там нейкі Так, open так, так. source. Гэта Плёткі дзядзька? пайшлі ў нас. Якія плёткі? Гэта дзядзькі, які ў пісьмах неаднаразова да дупы, і нават не толькі да дупы, а да гыку людзей адпраўляў. І это дзядзька, які за словом у карман не лезе, і ён, ну, гэта адзін з самых правакацыйных праграмістаў у свеце. Ён вельмі круты праграміст, але ён заўсёды ў скандалы нейкі трапляе. Там кагосьці нахер паслаў, камусьці факт паказаў. Ну, можа і слушна, не? Часам так здараецца. Так. Ну вось, так карацей, вы можете сабе ўявіць, што чалавек, які зрабіў сваю аперацыйную сістэму, ён трошкі гік. Так, і ён вось вы можете, вось як вы сабе ўяўляеце чалавек, які сядзіць перад маніторам, у яго такі вось чорны экран, так, і толькі такія літаркі ў яго з'яўляюцца, так, вось так ён праграмуе. Так? Гэта стэрэатыпны душны дзед-праграміст. Вось. І ён кажа так вайп-кодингу. А мы вам нагадаем, што такое вайп-кодинг, бо сёння мы ўсё расшыфроўваем. Вайп-кодинг — гэта калі вы пішаце код, выкарыстоўваючы промпты, то бок запыты да мадэляў. Існуе, не ведаю уже колькі дзесяткаў, сотняў інструментаў, якіх вы можете так рабіць. Калі вы Вось, нават не і ён- ведаеце, як пісаць код, просто пішаце Так. промпт, вам выдаецца праграма. Вы пішаце, я хочу сайт, на якім будуць вось такія-то старонкі, на якім будуць вось то, я хочу рабіць там то, і все. І націскаеце Enter, і чакаеце нейкі час. І вам з'яўляецца ўжо, вам пішацца код, то бок мадэль. Напрыклад, Claude 4.5 Opus, які на дадзены момант самая крутая мадэль у гэтым, яна піша вам код, і магчыма, яно все працуе, магчыма, не. Вось, карацей, ён сказаў так вайп-кодингу. Для мяне гэта было трошкі здзіўленне, так, ну бо у людзей там з тэхнічкі асацыяцыі з Торвальдзам, так, это прям задрот дзядзька такі, вось, і все, хто карысталіся, то бок мы ва універсітэтах карысталіся там, Linux, так, аперацыйнымі сістэмамі, бо на макі ні ў кого не хапала грашэй у прыславутым Ой, дыры. А потым вы з будуіра выходзіце і такія: я умею праграмаваць і працаваць з Linux-ам, і пальцы веерам. Вось навошта Linux шмат каму трэба, каб проста хадзіць і на спатканнях дзяўчынам распавядаць нейкія незразумелыя рэчы, не разумеючы, што дзяўчынам да дупы пра гэты Linux увогуле. Так, вось гэтага я, канешне, не выкарыстаў, ужо цяпер шкадую. Але, Эмілія, як вучыць пра Linux? Захапляльна? Захапілася? Вельмі доўга. Вельмі доўга. Прабачце, карацей, вось такія фігуры таксама вельмі значныя у IT, таксама адкрываюць свой розум да штучнага інтэлекта. Ну ён нібыта Давай, зламаўся пад даўленнем, пад ціскам нібыта. Ну пад якім ціскам, які яго ціск? На Торвальдса вельмі ціснула супольнасць, што дзядзька, што ты не выказваешся пра штучны інтэлект, а мы тут са штучным інтэлектам хочам ужо паў Лінукса твайго перарабіць. Ён павінен быў у сваім звычайным стылі адказаць: пайшлі вы ўсе да дупы, і вось такі жырны факт паказаць. Але ён разумее, што штучны інтэлект зараз ва ўсіх сферах праграмавання, мне падаецца. І ён у сваіх інтэрв'ю, я некалькі інтэрв'ю з ім глядзеў, ён вельмі для ягонай фігуры, ён вельмі сціпла і вельмі акуратна пра штучны інтэлект распавядае. Мне падаецца, што ён проста баіцца спужаць вось гэтых новых праграмістаў, якія ім патрэбныя. Ну так. Все, я скончыў. Калі вам цікава больш пра Лінуса, калі вам больш цікава пра Linux, што гэта, вы ведаеце, куды можна пайсці і які промпт напісаць, каб все даведацца. Эмілія, калі ласачка, the mic is yours. Так, гэта навіна можа быць цікавай тым, хто займаецца бізнесам.
бо на веб-саміт у гэтым годзе ў Лісабоне галоўны стартап-піч перамог не чарговы чат-бот для ўсяго, а вельмі практычнае рашэнне для бізнесу Granter AI. Стартап атрымаў каля 80% галасоў аўдыторыі ў фінале і падтрымку журы. Гэта вельмі шмат. Карацей, што можа кансультант па гэтых грантах на базе штучнага інтэлекту? Ён аўтаматычна скануе базы даных дзяржаўных еўрапейскіх праграм фінансавання, правярае, ці адпавядае ваша кампанія умовам, дапамагае фармаваць заяўку, каб яна адпавядала афіцыйным крытэрыям і падтрымлівае праект пасля атрымання гранту. Справаздачы, дэдлайны, дакумент. То бок, насамрэч, гэта ж вельмі класны, такі канкрэтны, практычны інструмент. Многія карыстаюцца грантамі. Я акурат думала больш пра такі грамадскі сектар, пра некамерцыйныя арганізацыі, думала, наколькі гэта магчыма зрабіць і ў гэтай сферы. Можа быць, гэта проста, канешне, менш прыбытковым будзе, але ўсё роўна класная ідэя, класны стартап. Але мне падаецца, можна нават паспрабаваць яго выкарыстаць з нейкім ангоасам, не? Паглядзець, што яно выдасць. Ну, бо не ведаю, калі яно ўмее ўжо шукаць па базам дадзеных так еўрапейскіх праграм ці там любых праграм, то павінна спрацаваць і для пазадзяржаўных арганізацый. Не ўпэўнена, але так, трэба проста разумець, як працуе гэтая штука. Ну так. Для мяне гэтая навіна выглядае неяк крышачку дзіўнавата. Веб-саміт, калі там слухачы хтосьці не ведае, гэта адна з самых буйнейшых канферэнцый для стартапаў у свеце цалкам, ну, у Еўропе дакладна. І па факце яны аддаюць перавагу праекту, які нічога новага не робіць. Я нагадаю, ну, гледзячы па гэтай навіне, самае вялікае, што яны зрабілі, яны сабралі базу дадзеных еўрапейскую па гэтых легальных пытаннях. Уся тэхналагічная абгортка вакол гэтага, яна хутчэй за ўсё будуецца на базе таго ж OpenAI ці Антропіка. Там тэхналагічнага навізны тэхналагічнай хутчэй за ўсё няма. Для веб-саміта. А гэта галоўны крытэрый? Гэта галоўны крытэр на гэтым саміце, таму што тут яны ж і падкрэсліваюць, што аддалі не нейкаму інструменту, который як бы пра ўсё і штосьці новае, а проста ён вельмі карысны, практычны, канкрэтны. Ну, вось падаецца, што веб-саміт пра тое, што грошай больш заробіць. Ну, гэта стартапы, у якія будуць інвеставаць грошы, каб гэта інвестыцыі адбіць. І атрымліваецца, што на сённяшні момант можна рабіць праекты нават тэхнічна, не валодаючы экспертызай. І гэта з аднаго боку крута. Любы з нас мог бы зрабіць прыкладна падобнае, то бок аддаюць грошы за ідэю. З іншага боку, глядзіце, мы з вами абмяркоўвалі некалькі тыдняў таму, што OpenAI падкруціў сваю мадэльку і забараніў адказваць на пытанні пра медыцыну і пра легальныя пытанні напрамкі. І вось глядзіце, OpenAI бярэ, падкручвае сваю мадэльку яшчэ больш, і хоба гэты прадукт уже не будзе працаваць, таму што мадэлі, якія ён выкарыстоўвае, не змогуць адказваць на гэтае пытанне. Ну, мы не ведаем всіх дэталяў, так, але я разумею, што чаму ты скептычна паставіўся так. Для такога буйнога мерапрыемства прадукт, канешне, карысны, але ну, не, прадукт круты, но літаральна адзінае вось такое манавенне рукі Сэма Альтмана, і гэты прадукт не будзе працаваць. То бок даюць грошы і перавагу прадукту, які залежыць на 100% ад іншага правайдера. Гэта цікавы новы свет. Мы жывем в такім свеце, калі можна і вось так. Ну так, я яшчэ зайшоў да іх на сайт, іх яшчэ трэба у wait-list стаць, карацей, нешта мне не падабаецца. Вось мы ж з вами абмяркоўвалі беларускага дапаможніка для бацькоў, памятаеце, забыв буслік, не буслік. Ботик. Просто, каб разумець, ботик тэхналагічна такі ж самы, як гэты праект. Адзін у адзін. Хлопцы, дзяўчыны, які рабілі ботика, яны маглі б зрабіць крышачку, такі півот, сказаць, што мы цяпер не ботик, а мы цяпер дакументы ў развязу разглядаем і выйграць на веб-саміце. Ну, вау. Круто же. Але ты глядзіш так тэхналагічна. Ну так. З гэтага боку. А тут ж таксама пра тое, што каму колькі грошай прынясе. Ну, конечно. Просто свет гэтых стартапаў нібыта больш адкрыўся для звычайных людзей, якія, ну, не навукоўцы, скажем так, бо там в 16-м годзе яшчэ ўсе стартапы, яны больш-менш там былі тэхналагічнай навізной нейкай там. Ну, конечно, бо трэба што? Трэба взять, поставить Linux. Потым туды трэба поставить всялякія штукі. Пісаць гэты код руками. Так, падзі прысаваць яшчэ тыдзень.
Ну, Это што ўвогуле такое? Не. Добра. Наступная навіна. Яна насамрэч трошкі смешная, так, і можна спытаць, навошта я прынёс, але гэта вось тое, што я хацеў бы мець у гэтым свеце. Значыцца, у нас кампанія называецца Waitrose, і яна што робіць? Тэсціруе каляску для пакупак на базе штучнага інтэлекту. Ну, значыцца, сэнс такі, што вы проста ідзеце па сваёй краме любімай і проста кідаеце пакупкі ў вашу корзину, так можна сказаць, у вашу корзину кідаеце пакупкі, і яны аўтаматычна скануюцца, і все зразумела, і вам нічога не трэба рабіць. Ведаеце, зараз ёсць такія ў супермаркетах сканеры, так што вы можаце адразу, пакуль ідзеце, пасканаваць, каб потым все гэта не рабіць на касе. Вось, так тут гэта у нас наступны ўзровень комфорту, што яно все робіць аўтаматычна, нічога не трэба самому сканаваць. Вось, не ведаю. Такая вось глупота, якую я б хацеў бы мець у жыцці, не ведаю. Супер крутая глупота. Кайфулі ёсць такі пісьменнік, Кайфулі. Ну, Кайфулі, так, гэта выдатны кітайскі дзядзька, ён быў дырэктарам Майкрасофта кітайскага, калі я не памыляюся. Потым ён заснаваў свой фонд, і зараз ён робіць адзін з найбуйнейшых кітайскіх стартапаў па распрацоўцы мадэлей штучна-інтэлектуальных. Ён яшчэ напісаў кніжку вельмі файную, я ўжо пра яе распавядаў, называецца «Звышдзяржавы штучнага інтэлекту». Я і суперпауэр, нешта такое. У 16-м годзе ён напісаў яе пра тое, як будзе штучны інтэлект выглядаць. У 18-м напісаў. І ён ўжо там напісаў пра тое, што ў Кітаі ў хуткім часе будуць магазины, дзе будуць такія тэлежкі. І гэта ж, ну, афігенская ідэя ў тым плане, што ось я, хлопец, які ідзе ў магазин па загадзе жонкі. Ну, звычайна, так бывае шмат у каго, так? Ну, шмат у каго так бывае. Давайте. А ўсе вы пад абцасам, конечно. Ці жонка па загадзе хлопца, ці хлопец па загадзе хлопца, але партнер па загадзе іншага партнеру. Ідзе ў краму. Выкруціўся, так. І у мяне ёсць спіс. І замест таго зараз, каб гэты спіс шукаць, я просто гэты спіс скидываю на тэлежку, і тэлежка мне самастойна спыняецца каля пэўнага радку і нават піша, адкуль мне што забраць. І я беру, кладу ў тэлежку, і яна аўтаматычна скануе, што я паклаў, калі нешта не тое, яна там, не ведаю, чырвоным загараецца, і ў мяне ўжо шмат когнітыўнай разгрузкі ствараецца, напрыклад. А як можа быць не тое, то бок табе ж там, калі ты са спісамі ідзеш, ну табе там напісана, напэўна, што патрэбна ж. Ну, глядзі, спіс можа быць там з 20 пунктаў, напрыклад. У цябе ж не кожны пункт па тваім шляхе адзін за адным ідзе. Ты можаш там з канца 2 набраць, потым з сярэдзіны 2, і нешта ты, напрыклад, забыўся. Вось табе карзінка можа ўжо падказаць, што ты забыўся. Можна ў гэтыя карзінкі запампоўваць будзе свае ўласныя там трэніроўкі, напрыклад, ці дыеты, і тэлежка самастойна будзе вам рэкамендаваць, што вам трэба набыць. Ты гэта цяпер прыдумваеш, ці гэта з той кнігі? Гэта тое, пра што пісаў Кайфулі ў 18-м годзе, што можа ў гэтай тэлежкі з'явіцца. Яна можа рекламу ў сябе змяшчаць, яна можа пад'язджаць да якіх-небудзь прадуктаў, якія больш выгадна краме прадаваць. Шмат чаго? Ну, карацей, я, канешне, так глыбока не ішоў у гэтым, мне просто падабаецца кідаць рэчы і забываць пра гэта. Але, ну, ведаеце гэтыя касы ў Дэкатлоне? Ну так. Во, але не ўсе ведаюць. Там просто падыходзіш да электроннай касы, там здаравенны кош, ты ў гэты кош просто кідаеш рэчы, і яны аўтаматам некімі сканерамі паветранымі, не ведаючым, RFC-меткамі скануюцца. То бок табе нават прыкладаць не трэба QR-код кудысьці. Нічога не трэба, просто кідаеш і павінен. Мне заўсёды з імі праблема. Яно заўсёды мне там якім-будзь шкарпэткі па 3 разы прыбівае, хаця я адны набываў, не ведаю чаму. Не ведаю, ніколі не было праблему. Але цікава, таксама дайце нам знаць, што вы думаеце, ці гэта нешта, што варта абмяркоўваць, ці гэта зусім глупоты. Добра, Эмілія, што там у нас з плюшавымі мядзведзямі ў свеце? Ой, ну тады ўжо калі гэтыя кашы глупоты, то плюшавыя мядзведзікі і частка гэтых навін такая пра ўсё і ні пра што таксама глупоты. Але мне было цікава, што ў продажы з'явіліся цацкі з убудаваным штучным інтэлектам, і пазней выявілася, што ён па сутнасці не мае абмежаванняў або мае вельмі мала абмежаванняў, і дзецям гуляць з такімі цацкамі небяспечна праз тое, што там
могуць быць самыя розныя тэмы. Я просто не ведаю, як там гэта ўзаемадзеянне з дзецьмі адбывалася і цацкамі, але можа быць нейкі вельмі непажаданы контент і нават такога непрыстойнага зместу з таго, што я зразумела. І канешне, продаж такіх мядзведзікаў спыніўся. Вось. Але цікава, як маглі аддаць у продаж і не праверыць. Яны ж неяк, напэўна, тэстуюцца, ці неяк дзеці да гэтага дайшлі, што ну вось Гэта ж гэта пачалося. літаральна гэты медведь з это камедыі Тэд, ці як яна называлася, там плюшавы мішка быў, які мацярыўся, бухаў, там все што заўгодна рабіў. Я не глядзела, напэўна. Та ладно, ніхто не... Я разумею, што ты кажаш. Так, это такі вельмі дзіўны фільм, так, дзе ён там і... Ой, Так, а як такая цацка можа пашкодзіць дзіцяці? Што, распавесці яму пра секс, пакуль бацькі не распавядаюць, так можа і нармальна. Ну вось цікава, наколькі там гэтыя абмежаванні ёсць, то бок добра, залежыць, канешне, ад узросту, у якім узросце дзіцёнку трэба пра гэта распавесці дзіцяці. Ну, а ў тым, якім он зацікавіўся, не? Ну, то бок глядзі, сучасныя дзеці, яны знойдуць, дзе знайсці адказ. У любым узросце. Але глядзіце, мы з вами абмяркоўвалі выпадкі, калі дзеці самагубствам скончвалі сваё жыццё. Так, вось гэта хутчэй ужо... Размаўляючы з чатам GPT. Атрымліваецца, у цябе яшчэ бліжэй стала гэтая размова, бо літаральна праз гэтага мішку ты ўсё яшчэ з тым чатам GPT размаўляеш. Незразумела. Ну і другі момант, што расказваць дзецям пра секс гэта вельмі адказная справа, і я думаю, што гэтым трэба займацца як бы бацькам, а не давяраць цацы, которая невядома як пра гэта будзе расказваць. Ну і я не думаю, што там было менавіта там распавядаць пра гэта, але што калі няма абмежавання ў штучным інтэлекце ў цацы там што заўгодна тады можа быць. Так дзіўна, хто гэта тэставаў. Якія абмежаванні? Распавядзіце. Пачакай, давай ты ўжо. Якія трэба абмежаванні зрабіць? Ты траўмаваны. Спецыяльна гэта правакуе нас. Мне цікава думкі. Ну просто я з таго свету, шчыра кажучы, што напэўна, калі б маім аднакласнікам не бацькі распавядалі чат GPT пра секс, то іх у жыцці ўсё лепей бы склалася, чым гэта у вас такі жорсткі ракаў і ракаўскае дзяцінства. Ну рэчыцкае падобна дзяцінства, калі шчыра. Але я згодны, што агулам павінны быць людзі, якія сядуць і падумаюць, што мы хочам, каб нашы дзеці маглі пачуць, так? Вось ад гэтай... Добра, а вы фільтруеце сяброў сваіх дзяцей у такім выпадку? Ну, вось вашыя дзеці размаўляюць з іншымі людзьмі, вы ж не ўплываеце на гэта? Вы ж не можете сказаць дзіцяці, я тебе забараняю размаўляць вось з гэтым хлопцам. Чым розніца? На шчасце так ёсць, прынамсі я кажу са свайго досведу, са сваёй камунікацыі. Таму што, канешне, мы ж вызначаем, калі яна з кім сустракаецца, мы дамаўляемся з бацькамі дзетак і бачым, у каго якая сям'я і размовы, і лексіка, і вельмі да гэтага прыслухоўваемся, таму што дзеці вельмі шмат распавядаюць аднаму і ў садочках, і ў школах, і таму я часамі, ну, прынамсі, гэта было ў час, калі Камілка яшчэ ў садочак хадзіла, я так, было... Трошечку неёмка, што дзеці вельмі, канешне, адкрытыя. Ну, у сэнсе, нічога кепскага там не было, крымінальнага і так далей, але яны вельмі адкрытыя паміж сабой, таму заўсёды дзесьці чуваць, якое дзіця пра што і як размаўляе, што распавядаць. З людзьмі ты можаш дамовіцца, калі нешта такое здарылася. Тады наступнае пытанне. Калі б у гэтага мішкі быў інтэрфейс, праз які бы ты магла зайсці і сказаць, што вось на гэтую тэму больш не размаўляй. Высветлілася, што мішка там неяк не так распавядаў пра, не ведаю, про сталае жыццё, ты у дачкі даведалася, што гэта мішка распавёў. А якое сталае жыццё, што ты я не ведаю, распавёў ёй, што быць сталым чалавекам, быць чалавекам ва ўзросце, гэта вельмі непрыгожа, некрасіва, і не трэба табе туды ехаць. Вось яна загналася і табе кажа, я не жадаю вось становіцца больш дарослай. І ты пайшла ў мішку ў інтэрфейсе і прапісала яму, што вось пра гэтыя тэмы размаўляй так-то. Вось такога інтэрфейса было б дастаткова, каб супакоіць цябе як маці. Канешне, не. Я думаю, што яны дрэнна пратэставалі, і калі дрэнна папрацавалі з
з абмежаваннямі, і гэта павінна быць зроблена дзесьці з большымі абмежаваннямі яшчэ на этапе выпуску продаж і падрыхтоўкі і гэтак далей. А не так, што бо мы ж таксама не ведаем, якія бацькі складанае пытанне насамрэч. Увогуле гэта не жартлівая тэма, вельмі. Але як быццам бы ты нас правакуеш, не? Ну, бо ён сёння не падрыхтаваўся ніфіга, то што яму яшчэ застаецца? Ну, добра. Карацей, дайце нам таксама знаць, у каго ёсць дзеткі, можа, што вы думаеце пра такія цацкі. Ёсць яны ўжо ўвогуле ў продажы, вось так просто ў краму цацка заходзіш, і ўжо можна набыць нешта са штучным інтэлектам? Не, продаж прыпынілі акурат. Агулам, я маю на увазе, вось не ведаю, што там у Польшчы, якія папулярныя крамы цацак, ці вось можна зайсці і зараз ужо набыць штосьці са штучным інтэлектам? Цацку са штучным інтэлектам. Ж можна ці не? Ну, напэўна. Я не ведаю, шчыра кажучы. Разумная колонка какая-нибудь, калі лічыцца. Ну, гэта не цацка, не. Добра, цікава. Дайце знаць, ці в вашай краіне можна это зрабіць. Эмілія, глядзі, які Еўген, а? Які Еўген? Слізкі тып. Некалькі выпускаў таму ты казаў, што цацкі для дарослых, для сталых людзей з шыі гэта нарм. Другім ці трэцім. А цацкі для дзяцей табе не падабаюцца. Хаця літаральна гэта адно і тое ж. Адное, блін, і тое ж. Я не згодны. Але не для тых жа людзей, таму што хтосьці за сябе адказвае, а хтосьці маленькі. Насамрэч, гэта ведаеце, як часамі дарослыя любяць гуляць там з лего ці іншымі дзіцячымі цацкамі, таму што, ну, сапраўды, столькі ўсяго цікавага, што, можа быць, з гэтымі мішкамі гулялі б дарослыя, і, канешне, было б самім цікава пратэставаць. Мы ўжо ў мінулым выпуску з вамі абмяркоўвалі цацкі з назвай Iron, якія для гульні з дарослымі, калі вы памятаеце. Гэта для тых, хто не слухаў папярэдні выпуск. Так, гэта вам знак, што трэба паслухаць. І напісаць каментар, і яшчэ і падабайку нам даць. Так, а я вас переключаю на наступную тему. Свою любимую цацку. Любую. Можна. Добра. Джек Дорсі. Ці мы ведаем, хто такі Джек Дорсі? Ты, хто зрабіў Твіттер, напэўна, так? Ён зрабіў Твіттер калісьці. Ці Твіттер, ці Твіттер, як беларусы яго называюць. X. Значыцца, што? Он у нас зрабіў... Не, ён у нас перад тым, як зрабіць Твіттер, падаецца, ці паралельна, добра, не ведаю ўсіх дэталяў, але ён зрабіў яшчэ Вайн. Хто памятае Вайн? І Блюскай ён яшчэ зрабіў, дарэчы. Вайн. Блюскай, Господ Бог зрабіў. Ладно. Эмілія, дарэчы, павінна ведаць гэта. Это ты на што намекаеш? Чаму? Ну, бо гэта для такіх людзей ва ўзросце, так сказаць. Да ладно, ні адзін, ні другі не зразумеў мой каламбур, ну Вайн жа. У сэнсе Еўген для людзей ва ўзросце. Да што... Пипец, жарт не такі павінен быў быць. Вайн, ну, Эмілія, ты любіць віно, окей. Ну так, ну у меня ж тупыя жарты, вы што? Ай, ну все. Блин, выпіла некалькі разоў віна, адзін раз віном прабегла, ўсё ўжо прымацавалася. Ну, прыватнасці больш, чым мы разам з Еўгенам, таму ўсё, в нашым падкасці Еўген просто не кажа. Ладно. Але Еўген, ведаеш што, пачакай. Нас забаніць гэты выпуск. Еўген прыедзе 6-га. Так. І будзе магчымасць столькі віна Еўгену прапанаваць, што потым ніякіх жартаў... Выраўні, окей. Я не супраць. Але Вайн, заглядзіце, ён што зрабіў? Ён ребутнуў Вайн. Што гэта значыць? Ён перазапусціў Вайн. І што ён хоча... Што такое Вайн, ты распавядзі? Ніхто ж не ведае. Не ведаеш, што такое Вайн? Не, я-то ведаю, але нават не складана. Ну, добра, гэта платформа, на якой калісьці выкладаліся відэа да Ютуба. Вось я так могу сказаць. Это была платформа, ты не згодны. Мне падавалася, што яны нібыта паралельна з Ютубам былі. Тыпу на Ютубе былі доўгія відэа, длинныя, доўгія, а на Вайне яны былі больш кароткія. І мне падавалася чамусьці, што TikTok забіў цалкам Вайн, бо якраз такі кароткія відэа і ўсё такое. Але я могу гуляцца. Я думаю, што не, але, калі ласка, калі вы ведаеце больш пра Вайн, раскажыце нам. Гэта была калісьці платформа, на якой все глядзелі відосікі. Я нават памятаю яшчэ, не ведаю, можа, ва універсітэцкія часы яшчэ дзесьці мы абменьваліся спасылачкамі на Вайн. Не, ну 5 гадоў таму гэта нормально было. Але ён памёр. І цяпер ён... Воскрос, не, так не буду казаць. І цяпер ён аднавіўся. Вось. І... Богахульнікі. Значыцца, што хоча Джек Дорсі на гэтай платформе? Ён хоча, каб там не было штучна згенераванага контенту. Значыцца, мы с вами ведаем пра платформу, якая ад 42, так, якая толькі за згенераваным контентам,
туды нельга загрузіць сваё відэа, там можна толькі стварыць, згенераваць відэа, так, там можна загрузіць, мне падаецца, фота і зрабіць гэта відэа. Ну, карацей, неважна. Але тут я насамрэч гэтага чакаў, просто было цікава, адкуль гэта прыйдзе, але гэта прыйшло вось ад Vine, яны хочуць зрабіць платформу без шыі. Каб вы маглі паглядзець на рэальных людзей, якія вось дурачацца, як нармальныя рэальныя людзі. А як яны гэта правяраць будуць? Ну, над гэтым, напэўна, яны працуюць, так, то бок там у артыкуле сказана так, што яны... Грошы яны піляць, а не працуюць. Ну, мне падаецца, яны збудуюць все ж таки нейкі механізм. Давайте лепш паразганяем, падумаем, ці нам патрэбна такая платформа, як чалавецтву. Ці YouTube дастаткова. Ці мы лічым, што YouTube все ж таки будзе на 90% шыі згенераваны, і Ось, таму нам давайте патрэбна... шчыра, вас турбуе тое, што відос, які вы глядзіце, згенераваны штучным інтэлектам, а не зняты на жывую чалавекам. А мы ўжо гэта падымалі пытанне. Мы ўжо гэта Давайте падымалі. яшчэ раз падкрэслім. Мяне не. Мяне так. Мяне часам так, часам не. Ну, хутчэй... Вось адразу бачна... Ладно, не буду жартаваць. Так, давай. Не, Так. давай, калі ты дрэнна пажартуеш, то падкат. Я ўжо мінулым разам пра габрэяў пажартаваў. Дзякую Богу, што І вы... выразаў? Ну, канешне. Выразаў. Я пераправерыў, што выразаў. Добра. Карацей, вы... Лёш, ты лічыш, што не патрэбна такая платформа? Да, я зараз нават бачу часцяком відосы і такі, напэўна, гэта штучны інтэлект. Потом такі, ну так, штучны інтэлект. Якая мне розніца? Якая мне розніца? Распавядае мне чалавек пра нейкую навіну, ці гэта згенераваны чалавек? Да аднаго месца, мне шчыра кажучы, калі навіна цікавая і мне спадабалася. Ну вось, калі гэта аўтарскі контент, канешне, гэта было б для мяне важна. Але ну як, я пакуль не уяўляю сабе, што я падпісаўся на нейкага аўтара і замест яго там штучны інтэлект відосы выкладаю. Хутчэй за ўсё, я тады просто на штучны інтэлект пішуся. А звычайна відосы, кіно, ну... Ну, карацей, як вы маглі, нашыя паважаныя слухачы і слухачкі, зразумець, у нас няма кансенсусу на гэтым топіку. Вось, Чакай, але... Эмілія, а можаш ты распавесці яшчэ раз, чаму тебе гэта турбуе? Да. Бо я люблю людзей, я люблю ўсё жывое, мне важна. Я яшчэ не паспяваю так хутка за ўсім вось ісці, як яно развіваецца, таму мне да гэтага цяжэй прывыкаць. Таму мне важна ведаць, што гэта распавядае чалавек, што гэта праўдзівая акторка, там актор. Вось, таму так. І я думаю, што штучнага інтэлекта так шмат паўсюль і у самых розных сферах, што прыйдзе час, калі штосьці, дзе не будзе штучнага інтэлекту, яно будзе адметным наадварот, таму што спачатку было адметна тое, дзе ёсць штучны інтэлект, і ўсё такі вау, а прыйдзе час, калі штосьці вельмі чалавечае, яно будзе унікальным. І мне гэта таксама падабаецца. Вось пакуль што так. Але паразмаўляем праз гады 2, можа быць, я цалкам змяню меркаванне, буду глядзець фільмы выключна з шыі акторамі, слухаць там падкасты шыі вядоўцамі і ўсё такое. Глядзь. Ну, цікава. Але ты лічыш, што на дадзены момант нам такая платформа патрэбная. Ты бы туды пайшла. Нешта паглядзець. То я і на Ютубе не сказаць, што цяпер часта штосьці вельмі гляжу. Okay. Бляха, вы яшчэ слухачы паважаныя, вы потым яшчэ паглядзіце, як выглядае Джек Дорсі. Бляха, гэтаму чалавеку трэба не вайну воскрешаць, яму трэба рабіць новы сезон гэтага астацца ў жывых, ці як ён называе. Ён выглядае, нібыта хлопец 25 гадоў пражыў на нейкім востраве, дзе палкамі лавіў змей і еў іх з жыўцом. А што у нас за лукізм тут такі? Не, я до таго, што мне падаецца часамі, што Джек Дорсі крышачку злавіў дурноцтва на гэтай тэме, што ўсё павінна быць натуральна, ўсё павінна быць вось жывое. Пасля гэтага апісання ён мне яшчэ больш падабаецца, і адказ на твоё пытанне, Ген, так, вось, я лічу, што нам патрэбна. Ён калі Твиттер прадаў, ён пасля таго, як яго прадаў, Маску, ён начаў нават казаць у некаторых інтэрв'ю, што а нафіг ему гэты Твиттер не трэба, таму што ў Твиттері шмат ботаў з'явілася. І гэта выглядае, быццам ён ужо крыху паехаў на гэтай тэме, але ёсць і ёсць, дзядзька. Okay. Лёша дазваляе існаваць Джеку Дорсі, а вы нам, калі ласка... Лёша сёння выносіць такія вердыкты. Да я не казаў нічога такога, просто кажу, цікава выглядае дзядзька. Ну, вось як. Такія. Я думаю, што добра, калі ёсць розныя платформы пад розных людзей, што кожны будзе для сябе
мець месца, дзе знойдзе тое, што хоча, правда? Хтосьці захоча TikTok глядзець, а хтосьці і вайны. Эмілія, што ў нас там далей адбываецца? Можа быць, вы пра гэта ведалі ўжо, і, можа быць, усе пра гэта ведалі, а я толькі адносна нядаўна пра гэта даведалася, пра роботызаваныя прылады, которые чапляюцца на ногі і дапамагаюць ісці, кудысьці падымацца ці проста ісці, і яно асабліва папулярна ў Кітаі, то бок іх можна купіць проста перад нейкім турыстычным месцам. Вось, напрыклад, ты зайшоў у які-небудзь нацыянальны парк, адзін з самых прыгожых. Не, ніколі не чуў. Ну, гэта гучыць як гэты экзоскелет, не? Гэта гучыць такая штука. Так, гэта акурат пра тое, то бок з аднаго боку, напэўна, мы ўжо дзесьці закраналі тэму, што ёсць такія прылады, которые дапамагаюць хворым людзям пасля, напрыклад, інсультаў альбо паралізаваным, менавіта ў медыцынскіх мэтах, але цяпер у Кітаі можна купіць літаральна за $950 такую штуку перад уваходам у якое-небудзь турыстычнае месца, і яна табе дапаможа падняцца, спусціцца, прычым распрацавана вельмі разумна, то бок калі ты падымаешся, прынамсі так, як пішуць карыстальнікі, калі гэта праўда, спадзяюся, праўда, вось ёсць гэтая лёгкасць, таму што, напрыклад, у Кітаі, калі яны маюць вельмі шмат прыступак і трэба падымацца доўга, і гэта складана, асабліва для сталых людзей ці па нейкіх прычынах там праблемы са здароўем і гэтак далей, гэта сапраўды дапамагае, а калі ты спускаешься, то як быццам бы ты ходзіш па падушках, то бок яно дапамагае менавіта з суставам. Карацей, прадумана класна і каштуе, канешне, гэта вельмі мала, $950 для такой рэчы, і правда, не ведаю, наколькі гэта распаўсюджана, але нібыта ёсць і нібыта гэтым карыстаюцца. Як гэтыя палкі турыстычныя прадаюць каля гор. Зараз у нас... Так. Што? Не, ну клас. Калі Лёша здзіўляецца, мне хочацца пайсці праверыць яшчэ разы 3 гэтую навіну, ці яна праўдзівая, таму што я думала, што Лёша ведае. Яна са штучным інтэлектам падаецца незвязана, але гэта просто фантастыка. Я зараз гэты TikTok урубіў. Чакай, а чаму не звязаная? То бок яна ж... Ну, я так разумею, што гэта ввогуле механічная штука, а не цифровая штука, то бок там няма... Ну, не, я так зразумела, што штосьці там на базе штучнага інтэлекту там ёсць. Таму што там, ведаеце, калі як чалавек падымаецца, яна нібыта можа разумець яго намер, не ведаю якім чынам. Можа быть, там яшчэ штосьці ёсць, пра што мы не ведаем. І за кошт гэтага. Але каб разумець намер, яна ж павінна мець... Ну так, там написано, што штучная інтэлектуальная нейкая сістэма, напэўна, там нейкая мадэлька, дазнаецца, калі трэба ўключаць нейкую дапамогу пры хадзьбе. Ну, то бок, калі працаваць, калі не. Але, ну, літаральна, гэта ж вось гэты пояс, які у тых, хто цяжкія рэчы падымае, якога ў мяне ўчора не было. Але толькі са штучным інтэлектам і для таго, каб у горы падымацца. Ну, афігеть. Гэта просто вау. Гэта ведаеце, каму трэба? У Польшчы ёсць марское ока, так? Туды ўсе падымаюцца. На канях туды, што ідуць. Так. Уже адмянілі канёў ўсё. На шчасце. Дзякуй Богу. Але доўгі час выкарыстоўвалі менавіта коні, і гэтыя бедныя коні, худыя, змучаныя, цягнулі, везлі людзей, а цяпер вось там можна таксама паставіць гэтыя прылады. Я паспрабаваў, ведаеш, асабліва не набываць, а ведаеш, взяць у аренду там ці неяк і проста паспрабаваць. Ну, мне заўсёды такія новыя штукі супер цікавыя. А ці паспрабаваў бы ты, каб гэта быў, напрыклад, дзесьці, можа быць, не ў Нарвегіі, але памятаеце, гэта язык троля? Так, я там быў, так. Так, карацей, дзесьці, дзе вось так менавіта такія мясціны, і ёсць рызыка, што... Не, я дакладна не. Ты што, не, канешне. Просто які-небудзь збой, цябе просто гэтыя ногі панясуць. Панясуць. Ну, карацей, я не ведаю, там, складана, канешне, зараз сказаць, ці я быў бы гатовы рызыкаваць жыццём, бо ў мяне ёсць свае ногі, на шчасце. Але я б вельмі хацеў, вось гэта, ведаеце, адчуць гэта. Так, вось, ну, слухай, $950 гэта немало. Вельмі немало. Калі б яно каштавала $95, тады я... Ну, просто ты бедны. А так, это не шмат. Ведаеш, гэта не шмат адносна, таму што каб у Амерыцы такое распаўсюджвалі, яны ж там і пазначалі, што гэта каштавала б нашмат больш і, можа быць, штучна больш.
Можа быць. Але ў Амерыцы ёсць такія тэхналогіі. Просто справа ў тым, што яны выкарыстоўваюцца ў ваенных толькі. А тут ты можаш у краме набыць сабе падобнае нешта, ну офігеть. Пад гарой. І я правда, я зацікавіўся, хочу пачытаць, ведаеце, дзе гэта можна, напэўна, гэта дзесьці ўжо можна паспрабаваць, так? Ты мядзведзікам зацікавіўся, я так зразумела. Медведзікам менш. Все ж таки менш. Добра, Лёша. А што, Лёша? А ты вось нават нешта нават прыгатаваў нам. Раскажы, бо ты сапраўды, вось, я цябе лічу аўтарам музыкі. О, дзякую, І у меня твоя музыка ёсць у плейлісце. Ну, ты яе зрабіў. А можна гэты гук для Лёшы? Для Лёшы, вось. І мне насамрэч цікава. Так, наступная навіна агулам, што ты думаеш пра штучна Ну, думаю, што хутка Лёша уже не будзе аўтарам музыкі, я вам так скажу. Ну, што такое? А вы з вами уже абмяркоўвалі калісьці, што сервіс Юда, есть два сервісы для генерацыі музыкі самых топавых, это Юда і Суна. Я вось сетевіра раблю праз Суна, калісьці Юда карыстаўся. І Юда, я не памятаю, з якой кампаніі яны там дамову заключылі, ці Sony, ці з кім, і крацей яны забаранілі музыку, якую ты там ствараеш, выпампоўваць, і правы на яе больш не выдаюць аўтарам. Прыкладна тое ж самае зараз адбываецца з Суна. Суна заключили договор. Так, Эмилия, записывай. Крацей, договорились аб супрацоўніцтве. І гэта вельмі дзіўна, таму што Warner Music Group да гэтага вельмі моцна судзілася з Суна. Яна падавала на іх неаднойчы у суд праз аўтарскае права, хацелі, каб Суна просто не генеравала музыку, бо яна была вельмі падобна да шмат такіх лэйбаў. Відавочна, што нічога ў судзе не атрымалася, яны зрабілі ім прапанову. І ў выніку Суна з Warner Music з наступнага года будуць працаваць разам. Больш за тое, Warner Music, ён становіцца, калі я правільна памятаю, адным з галоўных... Яны не выкупаюць Суна, але становіцца штось тыпу галоўных інвестараў гэтай кампаніі. І Суна яшчэ хоча набыць у Warner Music кампанію пад дзіўнай назвай, але Суна набывае кампанію, якая адказвае за адсочванне жывых канцэртаў. Вось што ў гэтай навіне дзіўнага? Ёй усё дзіўна. Па-першае, хутчэй за ўсё праз аўтарскія правы, праз тое, што Warner з Сунам разам будуць, хутчэй за ўсё Суна неяк зменіць свае палітыкі, і, магчыма, я не змогу больш генераваць музыку і выкладаць яе на аўдыапляцоўкі з наступнага году. Я не выключаю гэта. Просто скажу, што ўсё, цяпер гэтая музыка, аўтарскае права належыць Warner Music, а не вам. Лёша, можа быць так, што гэта, ведаеш, як часамі некаторыя музыкі, артысты робяць такія падагрэвы. І Лёш такі, з наступнага года не будзе, слухайце цяпер. Зараз, ну. Апошняя песня зараз рыхтуецца хутка, выйдзе, слухайце. Да не. Просто, ну, мне як аўтару будзе, канешне, крышачку прыкра, не прыкра, а сумна ад таго, што я не змагу больш рабіць гэтую музыку. З іншага боку, нармальныя музыкі, якія пішуць музыку рукамі, скажуць, так табе і трэба. Не да аўтар ты наш. І яшчэ цікавае ў гэтай навіне тое, што яны набылі гэтую пляцоўку па адсочванні жывых канцэртаў. Падаецца, дзе Суна, сервіс па генерацыі музыкі яйнай, і дзе сервіс па адсочванні канцэртаў. Ці не значыцца гэта, што Суна якімсьці чынам будзе ісці ва офлайн? І, можа быць, нас чакаюць выступы шыі аўтараў. Я не ведаю, якім быць галаграмы, праекцыі, як это ўжо было неаднойчы там з Цоем, з Гарылас, наколькі я памятаю, так рабілі. З Джексоном, напэўна, было. З Джексоном, так. Ну, вось такая навіна. Цікава. Бо яна, насамрэч, звязаная з моей наступнай навіной, я адразу перайду на яе, каб мы з вами таксама паразганялі, падумалі. Бо моя наступная навіна, мы вам прынеслі YouTube відэа, гэта у нас TED Talk. І называецца ён так. Як... Що на мішак я натяне сьогодні. Так, TED Talk. Значыцца, як мадэлі штучнага інтэлекта крадуць крэатыўную працу. Крадуць, я магу так сказаць, правильно? Напэўна, так. Магу. Вось. Я вам распавяду трошкі бэкграунд тут, але занадта доўга тут сидзець не будзем. Значыцца, я прынёс калісьці ў наш Slack. Slack — гэта месца, дзе мы на працы камунікуем паміж калегамі. Я прынёс сетевіра і кажу, глядзіце, вось мой знаёмы, так, это вось, я яго прынёс. Вось, і я кажу, вось мой знаёмы нагенераваў музыкі пра штучную інтэлігенцыю, пра штучны інтэлект. Што вы думаеце?
Як вам? І насамрэч мне спадабалася, бо я, канешне, пачаў такую вялікую глыбокую дыскусію людзей, якія, канешне, адны былі супраць, іншыя былі за, трэція былі дзесьці пасярэдзіне, бо я і сам знаходжуся пасярэдзіне, бо я не ведаю, куды мне і куды я больш, ведаеце, у які бок мне больш цікава пайсці, скажем так. Прабач, а магу толькі ўдакладніць, бо тут трошку розныя пытанні. Адна справа, што, напрыклад, ім можа падабацца гэтая музыка, але ты можа быць у той жа час супраць таго, што такое развіваецца і гэтак далей. Так. І этычна цябе гэта неяк бянтэжыць. Іншая справа, калі проста не падабаецца, але цалкам стаўлюся, напрыклад, окей, Не, ну сецівер не можа не падабацца. Падабаецца ўсім. Вось. Все з гэтай размовы. Так. Добра, можа прыйдзе, не? Ну, добра. Акуратна са спіной, Лёша, не ўставай так рэзка. Я таму і на паўсобнатых, ну. Са спінай. Добра. Значыцца, ну і пачалася у нас цікавая дыскусія. Вось, і чалавек прынёс вось гэты ток, TED-ток, у якім чалавек расказвае, чаму навучацца на ўсім, што вы знайшлі больш ці менш легальна, гэта так сабе ідэя. Так, бо ніхто за гэта не атрымоўвае роялці, ніхто за гэта не атрымоўвае грошыкі, а яны стараліся, ну і вы ведаеце всю гэтую дыскусію, так, всю гэтую... Ну, так. давайте крэдыты на дзяцей вешаць з адраджэння адразу. Вось дзіцё нарадзілася, і ты адразу за 18 гадоў выкарыстання аўтарскага контенту, на якім ён навучаецца, адразу ему крэдыт у плеч на 200 000 даляраў якіх-небудзь. Ну, клас. Ну, вось прыкладна так у нас і было. Таксама быў такі калега тыпу Лёшы, быў такі калега тыпу у мяне і Эміліі. Вось. І мы, вось яны там нешта балакалі, даволі доўгі трэд, насамрэч, атрымаўся, то колькасць паведамленняў там была даволі вялікая. Мне спадабаліся некаторыя аргументы так усіх бакоў. Бок, ну, і я пагаджаўся там з усімі людзьмі. Так вось, я ведаю прыкладна нашыя з вами там так, як, што мы думаем пра гэта, але мне вельмі цікава, калі падзяліліся таксама нашы слухачы і слухачкі. Можна ці не? Этычна ці не этычна? Ці вам падабаецца сецівір ці не? Ці вам падабаецца сецівір ці не? Ну, правда. Ну, можа, не сецівір, але хапае ўжо аўтараў у гэтым свеце, так, штучна інтэлігентных. Чамусьці мяне штучную інтэлігенцыю... Інтэлект, ну. Ты ўжо да Польшчы проста рыхтуешся прыехаць. А мы з вами распавядалі ў мінулым выпуску, што на амерыканскім радыё адной з самых папулярных самой папулярнай песні па чартах усіх амаль што месяц ці 2 тыдні таму стала песня згенеравана штучным інтэлектам. Я гэта дасылаў, але мы гэта не абмяркоўвалі. Так, мы не абмяркоўвалі, але сапраўды быў. Вось, таму, ну... І я слухаў гэтага выканаўца, у яго 6 песень на Ютубе. Так. І яны это афігенная кантрі. Я ангельскую мову больш-менш ведаю, канешне, я ў дакладнасці не ўлез, але я б ніколі ў жыцці не здагадаўся, як не найтыў, што гэта шыі. У яго там 6 трэкаў, на кожным трэку мінімум 60 000 праглядаў ёсць па мільёнам. То бок закаціла. І ён трапіў у радыё на першыя радкі. І гэта не проста нейкая прахадная музыка, яна крутая. Так, і мы вам прынесем таксама на яго спасылачкі. Ну, я не ведаю, я не магу адрозніць. Нават я ведаў, так, я гэтую навіну пабачыў, я адкрыў, я ведаў, што гэта штучны інтэлект, і мне пачалі проста, ведаеце, Spotify врубаць адну за адной песні, і я забыўся ў нейкі момант, што я слухаю штучны інтэлект. Сапраўды, ну, вось я памятаю, Эмілія казала, што з сецівірам ты просто ведаеш мяне, там ведаеш, якія я мог туды эмоцыі ўкласці. Ты ведаеш аўтара, таму ты можаш яго слухаць. Але ж вось, калі я гэтае кантры слухаў, я ўвогуле не ведаў, што гэта за чалавек яго згенераваў. Я толькі ведаю, што вось ёсць кантры і ўсё. І нават гэта мяне, ну, на мяне не паўплывала. Мне гэтая музыка спадабалася. Таму цікава вось будзе паслухаць твой водгук, калі ты паслухаеш. Абавязкова паслухаю. А цікава, як ты слухаў яе? Проста слухаў, альбо з пункту гледжання чалавека, які сам робіць музыку, так жа, і, напрыклад, разбіраў, наколькі вось яна складана зробленая, таму што, я так разумею... Я ж у музыцы тупы, я магу толькі там, калі вымаўленне нейкае неправільна на беларускай мове, я магу адрозніць. На ангельскай мове для мяне яно гучыць натуральна, як чалавечае. Ага, але я думала, ты ўсё роўна, калі робіш, ты выкарыстоўваеш розныя штукі і не так, што просто закінуў. У меня няма музычнай адукацыі. Я не магу гэта ўсё сашыць. Напэўна, ты ў хоры спяваў. Не, ну гэта не музычная адукацыя. Я пра тое, што які-небудзь Сеня абсент, ён бы напісаў, што вось тут нейкая гармонія не та, вось тут не спалучэнне інструментаў, а тут нават какафонія. А я як звычайны спажывец, я нават какафонію не адрозню ад звычайна. Ну, таму тут трэба музыку спытаць. Можа быць, нас хтосьці паслухае і напіша.
Так, я правда, я вельмі хочу, каб нам хтосьці пра гэта напісаў, вашае меркаванне. Можам Хтось Сеню паклікаць паслухаў? калісьці, калі-небудзь, Так. дарэчы. Не ведаю, Серожа Башлыкевич, паслухай, калі ласка, Серожа, напішы нам, раскажы, што ты думаеш, бо правда нам, ну, мне цікава. Я сам не разумею, но просто шчыра, там, у сецівіра ці яшчэ ў кагосьці у мяне ёсць песні, якія мяне прям вельмі падабаюцца. Але ў той же самы час я разумею, што гэта не чалавек, гэта, магчыма, скрала працу ў кагосьці. Ну, і карацей, вось гэта пачынаецца. Усё роўна дзесьці ў маёй галаве гэта А пачынаецца. ладно, ты гэта дарма сказаў. А я вам так скажу. Ось, глядзіце, калі б Арія была штучна-інтэлектуальна згенеренай, мне б было зараз нашмат прасцей жыць. Калі б група «Зверы» гэта была штучна-інтэлектуальная група, я б з задавальненнем іх слухаў. І сёстры Груздзевы, напэўна. Можа быць, нават і яны, хто ведае, я іх просто не чуў. Дзякуй Богу. Ну, Добра, Ёсць такі. ребята, мы з вами затрымаліся на гэтым, але сапраўды важны топік. З цікавага апошняе дадам. У нас была вось эта вялікая дыскусія, і мы тут арганізоўваем у кампаніі такія AI workshops, то бок штучна-інтэлігентныя, як это, ну, мы збіраемся все і размаўляем пра штучны інтэлект. працоўныя крамы. Добра, але мне, думаю, большасць слухачоў зразумела, і адзін з удзельнікаў Майстар-клас, мастер-класы, вось, дзякуй. Адзін з удзельнікаў гэтай дыскусіі, ён прыйшоў, кажа: слухай, а мне стала цікава, я хочу гэта паглыбіцца, я хочу зрабіць майстар-клас. Бо я хочу вось, неяк, ведаеш, глыбей падумаць пра гэта, паслухаць таксама розныя бакі, так? Бо гэты TED-Talk, ён, ну, супраць таго, каб навучацца на ўсім, што ёсць у гэтым свеце. Карацей, мне падабаецца пра гэта думаць, мне падабаецца так, пра гэта філасофстваваць, не ведаю. Паехалі далей. Эмілія. Наша родненькая зараз пойдзе, польская. Так, можа быць, я цяпер кожны раз думаю, што пасля таго, як Лёша ты агучыў статыстыку, што ў нас вельмі шмат слухачоў з Беларусі, я думаю, наколькі гэтыя польскія навіны ім будуць цікавымі, але агулам пра сервіс, так? Гэта Я просто нагадаю, што беларускіх і польскіх слухачоў у нас аднолькавая колькасць пакуль што. Так, гэта файна. Дык вось, навіна была пра стартап беларускіх хлопцаў. Яны прыдумалі сервіс, які дапамагае вяртаць каўцыю. Мы таксама пра гэта ўжо неяк узгадвалі. У Польшы ёсць такая праблема, ты плаціш каўцыю, гэта задатак перад, калі ты арендуеш кватэру, і часта гаспадары не хочуць вяртаць гэты задатак, гэтую каўцыю, таму што нібыта тут пашкодзіў, гэта не так і гэтак далей. Каўцыя, як правіла, дастаткова вялікая, гэта як месячная плата кватэры, альбо часта нават некалькі месяцаў. Ну. Так, таму, канешне, вялікія дастаткова грошы, і іх важна вярнуць. Многія беларусы з гэтым сутыкаюцца. Здаецца, на сайце у хлопцаў было пазначана, што 20% людзей, которые здымаюць жыллё тут у Польшчы, з гэтым сутыкаюцца. І вось яны прыдумалі сервіс, который дапамагае вярнуць каўцыю. Не ведаю, як дакладна працуе, але я так разумею, што штучны інтэлект аналізуе дагавор арэнды, дапамагае складаць ліст, дапамагае, калі што, да скаргу, напэўна, нейкую, так? Так, потым, калі, напрыклад, гэты першы ліст гаспадарам, напрыклад, на гаспадароў ніяк не уздзейнічае, то бок нічога не адбываецца, потым можна скласці скаргу альбо яшчэ штосьці там у суд, і карацей атрымаць такую вельмі добрую прафесійную дастаткова падтрымку. Таму класна, і гэта цалкам бясплатна, то бок гэта праект, который зрабілі энтузіасты, которые, напэўна, самыя просто з гэтым сутыкнуліся, праз гэта прайшлі і чыталі пра боль у СМІ, бо пра гэта дастаткова шмат пісалі. Але дзякуем вялікі, класная рэч, і, конечно, тое, што яны просто па дабраце душэўнай гэта зрабілі. Здорово. Ну так, толькі просім яшчэ аўтараў ці аўтарак дадаць беларускую мову на сайт, а так будзе цудоўна. А ведаеш, мне яшчэ спадабалася, як, калі там на сайт заходзіш, то ў іх ёсць такая падводачка цікавая, яна гучыць. А падвінчык ёсць? Падводачка. Добра. Ой, Лёша, давай ты гэты падкат паставіш. Я просто хацела прачытаць, а дзе гэта знайсці? А ты пашукай пакуль, я распавяду, што я вось за 3 пераезды ў Польшы ні разу не стыкнуўся з тым, каб мне каўцыю не павярнулі. Пакуль што. А колькі ты здымаў кватэр альбо дамоў?
3 разы 2 разы вось пераязджаў, то бок нават не 2, чакай, раз, два, ну так, 3. 2 разы я каўцыю павяртаў. Апошні раз былі невялічкія праблемы, там мне, яны былі по маёй віне, бо кошка абадрала дыван, вельмі моцна, не дыван, а кровать. Канапу, прабачце, канапу вельмі моцна абадрала. І хозяйка захацела цалкам за ўсю канапу грошай з мяне садраць. Я сказаў, што прабачце, але можна перацягнуць, просто я не паспеў. Яна такая, да, канешне. І ў выніку праз 2 тыдні яна ўвогуле мне напісала: слухай, забей, там гэтая перацяжка каштуе 200 злотых, а ты нармальны быў жалез, таму мы табе прабачаем. Былі такія часы, але шчыра яшчэ раз я таксама хочу падзякаваць, бо людзі бясплатна зрабілі сервіс, бясплатна даюць доступ да нейкай мадэлі, бо іх сервіс размаўляе з нейкай мадэллю, якая для вас гэтыя лісты стварае. Дзякуй, бо сапраўды так, я таксама чуў, што гэта увогуле падтрымлівайце праекты беларусаў у Польшчы, бо тут ёсць дыскрымінацыя, я вам так скажу. Так, ладно, не будзем мы туды. Але лепш, каб не было нагодаў карыстацца такімі сервісамі, таму што усім трапляліся. Гэта мы змяніць не можам, але це можа і можам, ладно. Ведаеце, у нас не была, нават ёсць вельмі класная гаспадыня і гаспадар кватэры, у которой мы жывем. І уявіце, гэтыя цудоўныя людзі. Здаецца, першы месяц, калі мы сюды засяліліся, і яны ведалі нашу сітуацыю, наш доўгі шлях у Польшу, і складана было. Гэта было 4 гады таму. І у адзін з вечароў проста цалкам знікла святло па ўсёй лясніцы, па ўсім горадзе. І яны, ведаючы, што святло знікла, і тут яго дакладна няма, і яны, можа быць, не ведалі, у нас там ёсць свечкі, няма, мы падрыхтаваныя, не падрыхтаваныя. Яны прывезлі нам і пакінулі пад дзвярыма, бо мы потым гэта ўжо знайшлі, мы акурат выехалі ў гэты вечар, і калі вярнуліся, знайшлі пад дзвярыма проста стос розных свечак. І я подумала, божа, які клопат, то бок яны, гэта ўжо там, ведаеш, мы засяліліся, все нормально, мы не камунікуем з імі ніяк. Увогуле, гэта першы тыдзень, не памятаю, ці тыдні, і вось яны просто падумалі пра нас і прывезлі нам свечкі. Іх было вельмі шмат гэтых свечак, карацей, супер міла. Так, цудоўных людзей шмат, але таксама часам здараюцца менш цудоўныя людзі. Таму мы дзякуем І зусім не цудоўныя. А вы ведаеце святара такога Кухту? Ну, конечно. Бляха, які файны дзядзька, вы пра свечкі загаварылі, я нешта Александра Кухту, так. Вспомніў, што ў іх у царкве свечкі, гэта мерч, яны бясплатныя, такі, блин. Гэта праваслаўны святар, хіба, так? Праваслаўны, так, яны зрабілі ў Вільні. У Сашы, ладно, не будем. Ёсць такі экстрэмісцкі ресурс Чеснок Лайф, там можна паглядзець класнае файнае інтэрв'ю, недавно выйшла, але на сваю рызыку, калі ласачка. Добра. А пакуль мы з вами пры экстрэмісцкіх ресурсах, я хочу вам распавесці, як у Беларусі рэзідэнты ПВТ дэманстравалі, як накарміць карову па алгарытме і вырасціць бульбу з дапамогай шыі. А вось я ведаў, што вы засмеецеся. А вось я ведаў. Так ты хацеў, каб мы засмяяліся, ты яе прынёс, каб мы засмяяліся. Але, разумееце, вось мы смеемся, так, і вось мы так неяк, вось Лёша прям памірае ўжо. Так, ён ужо не можа. І я разумею, бо я калі вучыўся ва універсітэце, у мяне там былі курсавыя праекты вось з такімі ж назвамі прыкладамі, так, бо мы не маглі абіраць, нам іх давалі. Вось, і, канешне, я разумею, але калі шчыра, то тэхналогіі і сельская гаспадарка гэта настолькі моцнае спалучэнне, вы сабе не можаце ўявіць. Я ўжо, можа, пра гэта расказваў, бо я расказваю гэта кожнаму, каго я сустракаю ў жыцці, але Нідерлянды, краіна, в якой я знаходжусь у гэты момант часу, это другая краіна ў свеце па колькасцю экспартаванай ежы, прадуктаў харчавання. Першая — это Злучаныя Штаты Амерыкі, а другая — гэта краіна, якая ў 300 разоў менш за Злучаныя Штаты Амерыкі. Што ж вы там экспартуеце такое? А вось мы экспартуем ежу. Мы экспартуем ежу, бо мы робім яе з тэхналогіямі. Слухай, я думаў, што ў Еўропе Польша з Украіны самая буйная. Рэальна так. І вось калі ты пойдзеш сёння ў Бедронку ўвечары, паглядзі, адкуль у цябе грушы канферэнцыя ляжаць там. Сур'ёзна? Так. Я, дарэчы, чула, што яны вельмі шкодныя. Гэта вам у іншы падкаст. Шах і мат. Гэта нам трэба запрасіць Сергея Бесараба, хіміка вядомага, і ён бы нам расклаў, наколькі шкодны. Ён нам раскажа, што жыць агулам так сабе, бо ў канцы паміраеш. Вось, значыцца, вы смеецеся, але я шчыра веру, што калісьці
гэта будзе важнае спалучэнне для Беларусі тэхналогій і сельскай Гэта заўсёды было і ёсць. OneSoil, так. адзін з самых знакамітых Так. стартапаў беларускіх, ён займаецца тым, што прадказвае з дапамогай шыі з здымкаў з космосу уражайнасць палёў. ураджайнасць палёў. І гэты стартап з Беларусі, яны пачыналі ў Беларусі, доўгі час развіваліся, але потым в 20-м годзе з'ехалі, зараз яны ў Еўропе вельмі файна развіваюцца. Так. Я вам Клас. прачытаю прыклады таксама, што прэзентавалі ў нас рэзідэнты парка высокіх тэхналогій у Менску. Алгарытмічнае кармленне буйной рагатай жывёлы, інтэлектуальная HR-платформа для зніжэння кадравых рызыкаў аграсектары, маніторынг захоўвання сельгаспрадукцыі, Чаму гучыць так смешна? інтэграваная сістэма ўліку для жывёлагадоўлі і раслінаводства і адзіная платформа кіравання гаспадаркамі. І калі вось прыбраць смех, гэта все супер важна. Ну слухай, Евген, ось ты так зараз кажаш, нібыта нас неяк так намагаешься крышачку носам тыкнуць. Але ж давай па шчырасці. Па-першае, то, што яны сталі рэзідэнтамі ПВТ, ніяк не кажа аб якасці прадуктаў і праектаў, таму што рэзідэнты ПВТ зараз, я нагадаю, нават Влад А4, які выдатны не беларус, уже даўным-даўно ўступіў. Туды ўступіць зараз можа хто заўгодна. Па-другое, вось алгарытмізаванае кармленне рагатага ската. Я не здзіўлюся, добра, калі там класны праект. Добра. Але я не здзіўлюся, што гэты праект пад які-небудзь распіл, і там просто аператор машиннага даення мае графік, по якому трэба машиннага кармлення. Мае графік, по якому трэба карміць рагаты скот і націскае кнопачку по графіку. Лёш, я разумею, я не абараняю канкрэтны праект. Я хутчэй пра тое, што гэта можа быць, я спадзяюся, будзе вялікая частка таго, чым Беларусь можа быць добрай, гэта тэхналогіі і сельская гаспадарка. Толькі пытанне, калі гэта будзе, ведаеш, я расла ў вёсцы і я ведаю, калі гаварыць пра то, як там усё адбываецца, як з гаспадаркай і з людзьмі, і просто мне складана ўявіць, як, напрыклад, штосьці такое можа быць там добра інтэгравана і неяк працаваць. Добра, ребят, я вас зразумеў. Немагчыма ўбудаваць дарагія, здаравенныя, там, не ведаю, камеры, тэхналогіі ў Каўгасу, якім каровы паміраюць ад таго, што там антисанітарыя. Давайте быць реалістамі. Пакуль мы пра гэта з вами не размаўляем, мы это вам у іншы падкаст, не ведаю, нават у які. Не іншы. Гэтыя тэхналогіі могуць развівацца ў ПВТ ў Беларусі, але справа ў тым, што выкарыстоўвацца не ў Беларусі будуць, на жаль. Гэта хутчэй за ўсё так. Добра. Што у нас там з дзеткамі, Эмілія? З дзеткамі. Што па дзецях, Эмілія? Па віну і дзецях гэта да мяне, канешне. Гэта калі што не гендерны жарт зараз быў. Просто у Эмілію адзінай з нас ёсць дзіця. Я, дарэчы, ведаючы вас, увогуле не расцаніла б гэта як нейкі гендерны жарт. Я ведаючы Лёшу нават не ведаю, я вось сюжу. Вось як сябе не закапаць, каб закапаць, так? Я зразумеў, добра. Вельмі дзіўная навіна, і яна мяне, канешне ж, палохае. Ёсць стартапы пра тое, што можна рабіць, ствараць дызайнерскіх дзяцей, і ёсць мільярдэры, которые інвестуюць у стартапы пра тое, каб ствараць дызайнерскіх дзяцей. Я не ведаю, чаму тут ужыта дызайнерскіх, але што маецца на ўвазе? Ёсць біятэх-кампаніі, якія ставяць мэту зрабіць магчымым стварэнне эмбрыёнаў загадзя зададзенымі генетычнымі ўласцівасцямі. Лепшы інтэлект, здароўе, працягласць жыцця. То бок ты, па сутнасці, можаш спланаваць, якое дзіця народзіцца, і дакладна ведаеш, што яно будзе разумнейшым, яно будзе ўстойлівым да хваробаў. І вось, карацей, можна як так на кірмашы нейкім выбраць. Гучыць як фантастыка. Вялікіх ці невялікіх? Адносна невялікіх. Я не ведаю, колькі якоў у Беларусі каштуе, напэўна, там $1000 она будзе каштаваць. А вось гэтая працэдура па адбіранні яйцаклетак, якія ўжо там все зрабілі са сперматазоідамі, ці я не ведаю, як яно працуе. У сэнсе, карацей, гэта каштуе да $10,000. Я бачу гэтыя стартапы, яны нават зараз даюць рекламу ў Амерыках. Ты просто прыходзіш, плоціш гэтыя грошы, ты як маці аддаеш свае яйцаклеткі, там трэба пэўны час збіраць яйцаклеткі. Гэта самае складанае, што ў гэтай працэдуры ёсць, таму што яйцаклеткі іх доўга трэба збіраць, і гэта не самая прыемная працэдура. Потым збіраецца сперматазоіды бацькі, і
просто кажучы, яйцеклеткі аплодотворяются сперматозоидами. І у тебе атрымліваецца некалькі варыянтаў, там, скажем, 12-20. І навукоўцы ведаюць генетычны набор гэтых зіготы гэтай атрыманы. І па генетычным наборы гэтых зігот яны могуць сказаць, будзе ў дзіцяці там карія вочы, зялёныя вочы, будзе ў яго крышачку большы IQ ці меншы, і ты можаш просто абраць. І гэта не гарантуе, канешне, тое, што ў дзіцяці там будзе большы інтэлект, але, напрыклад, тое, што яго будуць вочы пэўнага колеру, гэта гарантуе. Гэта нібыта селекцыя праз эко. Лёш, але я так зразумела, што там усё куды больш складана, што гэтыя як бы эмбрыён іх можна рэдагаваць. Туды можна залезці. Ну, я разумею, ДНК можна рэдагаваць, не? Ці я неправильно разумею? Не ведаю, вось у навіне было так напісана, але складана ўявіць, калі мы не ведаем дакладна, але я чытала, што Кітай такія эксперыменты ўжо Кітай можа рэдагаваць ДНК, таму што ў іх гэта дазволена. У Еўропе, у Амерыцы, у прыватнасці амаль што ва ўсім свеце, дзе ёсць гэтая тэхналогія, гэта CRISPR-тэхналогія называецца рэдагавання. Яна на людзях забароненая, бо лічыцца неэтычнай. Таму тое, што ў Амерыцы прапаноўваюць, гэта літаральна выбар паміж некалькімі зіготамі. Ага. Тады гэта гучыць больш, то бок... А што думаеце ўвогуле? Вось я чуў тую гісторыю, про якую вы кажаце ў Кітаі, так, што нейкі прафесор, я ўжо не памятаю, на жаль, яго імя, але ён адрэдагаваў нібыта, зноў ж таки, я павінен дадаць нібыта, бо ніхто не ведае сапраўды, ці гэта адбылося. Але што ён адрэдагаваў ДНК дзіця, у якога павінен быў, што там развіцца? ВІЧ, падаецца? СНІД? Не ведаю. Карацей, нешта павінна было развіцца, і ён гэта выразаў з ДНК, і нібыта вось дзіця нарадзілася, і ўсё добра. Але, як у Кітаі прынята, чалавек, гэты прафесар, знік назаўсёды. Вось. Што думаеце агулам? Мы прыйдзем туды? Это, конечно, я разумею, што гэта падкаст пра штучны інтэлект, але там без штучнага інтэлекта таксама ніяк, так у такіх тэхналогіях. Але таксама цікава вось падумаць. Ну, можа, не цікава, добра. Так, ты, конечно, цікава. Я просто думаю, з пункту гледжання этыкі гэта вельмі цяжка і неадназначна. Я зараз перачытаю яшчэ раз навіну, і Эмілія мае сэнс. Там якраз такі ж пра забарону таго, што нельга рэдагаваць ДНК, але нібыта ў зігоце гэты закон не распаўсюджваецца. Ну, карацей, там шэрая зона нейкая. Таму слушна. Ну, мне страшно ад таго, што будуць ДНК рэдагаваць, таму што гэта ж вельмі складана, немагчыма амаль што вызначыць, а на што яшчэ гэтыя рэдагаванні будуць уплываць у будучыню. Ну і можна, як заўсёды, прадагаваць як у адзін бок, так у іншы бок, правда? Ну так, а біёлагі скажуць, што гэта пра паніжэнне разнастайнасці, бо ўся эвалюцыя і нашае выжыванне будуецца на тым, што мы разнастайныя, а тут нібыта ўсе будуць хацець вумненькіх, высокіх дзяўчынак, можа, хлопчыкаў, я не ведаю. І ў выніку у нас усе будуць вумненькія, высокія, а потым з'явіцца вірус натуральны, які будзе знішчаць усіх высокіх. І вось чалавецтва больш няма, таму што нізкіх нас не было больш. Гэта прагноз расклаў. Ну, добра, давайте у этыку з вами, хаця гэта ўжо была такая этыка, але у нас пачынаецца этыка афіцыйна толькі з наступнай навіны. І у нас сёння Эмілія у мікрафона амаль увесь час. Дзякуй табе за гэта. Конечно. Ну, а раскажы нам, што там здарылася у Японіі. Добра, я зразумела, пра што ты. Я углубляюся. У нас сцэнар на 2 старонкі, звычайна ты казаў, Евген, на 20, і я углубляюся ў гэтым сцэнары на 2 старонкі. Окей, так, навіна пра тое, што жанчына з Японіі афіцыйна выйшла замуж за шыі персанажа, якога яна сама стварыла з дапамогай чату GPT. У нас таксама было штосьці падобнае, мы ўжо гаварылі пра нейкі выпадак, здаецца, там была жанчына ў Італіі, которая таксама... Разошлася з мужам, напэўна, праз адносіны. Так? Паглядзіце фільм, паважаныя нашы слухачы, слухачкі і Эмілія, а можа і Лёша, я не ведаю, ці вы паглядзелі, «Я, ты і шыі». Паглядзіце, правда. Ну вы не пашкадуеце паўгадзінкі свайго жыцця. Кароткі метр, які ты... Так, 3 гісторыі людзей, якія сустракаюцца са штучным інтэлектам. Паглядзіце, як яны... Просто паглядзіце, гэта не перадаць словамі. Прабачце.
Та не, асноўным гэта ўся навіна. Тут можа быць яшчэ цікавым тое, што вяселле ў іх адбылося ў фармаце змешанай рэальнасці, дзе яна з дапамогай акуляраў дапоўненай рэальнасці яны неяк абмяняліся там пярсцёнкамі са сваім лічбавым мужам, і хутка ў іх з'явяцца маленькія сістэмныя промцікі. Лічбавыя дзеткі. Гэта цытата з арыгінальнай навіны. Вось, таму, карацей, нейкі жах, але... Гэта звіздец нейкі, не? Як быццам, вы ведаеце, ёсць такі, альбо будзе такі тренд, і гэта ўжо пачынаецца, там быў адзін выпадак, цяпер другі, і, можа быць, іх нават больш, чым мы ведаем, але і ў першай сітуацыі, і цяпер абгрунтаванне ад жанчыны такое, што штучны інтэлект разумеў яе лепш, чым рэальны партнёр. Таму вось Так. гэта проста сігнал усім, як важна вучыцца разумець адно адно. Які сігнал, гэта праўда, гэта ніякі не сігнал. Зараз будзе сорамная хвілінка тэсту на ўзрост і на расейскасць. Сама збудуеш ты мужика сваёй мечты. Вельмі дрэнна. Я не ведаю, калі часна, што гэта. Таксама не. Вельмі добра, што вы не ведаеце Окей, добра. свае мары. Карацей, все магчыма. Правда, то бок хочаце Ну сабе... крінж, Не? Крінж? што, ну Не можа быць такого. Адстой. Отстой, крінж. Ну, калі б у нас AGI хаця быў, які можа самастойна там нешта табе не ведаю, гвоздь забіць там, хату підвесці. Цик. Не, ну натуральна, она женится на чаце GPT, ну гэта, мне падаецца, з псіхолагам трэба абмяркоўваць. Ну гэта што, гэта цябе настолькі не падабаюцца людзі цалкам, ні мужчыны, ні жанчыны, што ты ідзеш і з чатам GPT? Так можна парадавацца за яе мужа, за яе партнёра, которого яна кінула. І яшчэ таму навіне, дарэчы, было цікава. Яна спачатку атрымала прапанову ад Клауса. Клаус, так, гэта імя гэтага шэй-персанажа, а потым нібыта спыніла адносіны са сваім папярэднім партнёрам. Ну правильно, ну было все несур'ёзна да прапановы, не? Я спадзяюся, што гэта дзеля хайпу ўсё зроблена просто. Ну... А відэа вы бачылі гэта? Я бачу відэа, так. Я бачу гэта. Так. Трошки крінж. Ну, вот вось відэо, бо трошки крінж. Так, я калі яшчэ на навіну, я яшчэ могу неяк, ведаеце, там, паразважаць, то відэо реально крінж. Таму я, канешне, прынесем вам гэты крінж у... Увогуле, яшчэ кажуць слово крінж? У 25-м годзе, напэўна, не. Добра, залежыць ад узросту. А, мне можа, добра. Тут вон жанчына ў 32 гады ў навіне, а ты тут пра крінж думаешь. Я думал, ты скажешь в камеру, я думаю, ну ладно. Я таксама. Мне не 32. Ну, Эмілія маладзейшая, ты што? Окей, там. На цэлых там колькі. Тады дзе мой мядзведзік? Нельга, бо ён расказваў всялякую лухту. Добра. Мы насамрэч з вами падыходзім да канцу нашага двухстороннага сцэнара. Лёш, а што ты за прыгажуна прынёс такога на ноч? А я, бляха, спасылку забыўся вам закінуць. Вось я усіх ругаю за тое, што спасылак няма. Карацей. Усіх, мяне толькі. Так, ціха. Бач. Навіна такая дзіўнаватая. Ёсць, карацей, такі акцёр, не вельмі знакаміты, Калум Уорти, ён граў у фільмах, якія мала хто глядзеў, можете загугліць, але ён вырашыў зрабіць свой стартап, і вельмі цікавы. Звычайна акцёры супраць такіх стартапаў бунты робяць. А ён кажа, хочу зрабіць пляцоўку, To We AI называецца, на якой будуць стварацца лічбавыя копіі, але не акцёраў, а людзей, якія зайшлі з жыцця. Ну, вось. І ён ужо гэты стартап пачаў распрацоўваць і, канешне, сустрэў вельмі вялікія дэбаты ў сеціве. Шмат каму не падабаецца гэтая ідэя. Маўляў, што гэта і псіхалагічна будзе для людзей, не складана нават, а псіхалагічна ўплываць на людзей. І, маўляў, як так ты будзеш размаўляць з памёршымі сваімі бацькамі ці, я не ведаю, блізкімі. І, ну, шмат этычных пытанняў. Людзі ставяцца да гэтага дрэнна. Прытым акцёру гэтаму да лямпачкі ўсё гэта, ён ужо і ў App Store зрабіў аплікацыю, можна зайсці туды, і ў Android ёсць аплікацыя. У мяне да вас такое пытанне. Як вы ставіцеся да такой ідэі выкарыстоўваць сучасны штучны інтэлект, каб дапамагчы развітацца з тымі, каго ўжо няма ў жыцці?
і мы з вами нават уже абмяркоўвалі такія прыклады. Так. Можа, памятаеце, такі быў цікавы прыклад, калі журналіст паразмаўляў з забітым, падаецца, падчас скул-шутінга чалавекам. Вось. Тады гэта было яшчэ вельмі... Ён з забойцам. Забойцам, так? Забойцам. Ну, карацей, штосьці это было звязанае з скул-шутінгам, это са стралянінай у школе, прабачце. Вось. І на той момант тэхналогіі яшчэ былі вельмі слабыя, і там літаральна, як бы, фотаграфія чалавека, і яго вусны рухаюцца на гэтай фатаграфіі. Ну, то бок гэта выглядала вельмі, вельмі слаба. Але ўжо тады былі вялікія пратэсты так супраць таго, каб так рабіць, бо чалавек памёр, і тыпу ўсё, не чапаем яго, ведаеце. І яшчэ, мне падаецца, мы таксама нейкія стартапы з вами чаплялі, якія так робяць, што яны нібыта ствараюць вам прям на пахаванні чалавека, вы можете так, побачыць яго. Такі, ну. Так. Ну, я не ведаю, як да гэтага ставіцца. Калі шчыра, мне падаецца, што гэта не. Напэўна, все залежыць ад абставінаў. Калі была магчымасць з чалавекам развітацца нармальна, так, і ўсё, і як бы, то мне падаецца, варта пачаць перажываць страту ўжо адразу. Гэта будзе складана, гэта будзе балюча, але трэба пачаць гэта рабіць адразу, бо гэта зойме час. А калі абставіны склаліся па-іншаму, ну то, тут заўсёды так складана, не ведаю. Просто ці змогуць людзі, якія знаходзяцца ў такім дрэнным... Давайте я закіну больш тады пытанне бокам. Як вы ставіцеся да таго, што ў будучыні такія сервісы будуць з'яўляцца не для таго, каб развітацца з чалавекам, а яны будуць вам прапаноўваць паразмаўляць натуральна з чалавекам. Это натуральна будуць сервісы, якія будуць сказаць: у нас ёсць копія Майкла Джексона, у нас ёсць копія, там, не ведаю каго. Не буду казаць. Памятаеце сцэну у Гарры Поттары? Там, дзе... З бацькамі, дзе у люстэрку, так? Так. Мне чамусьці гэта нагадала, і памятаеце наступствы, і як гэта там далей адбывалася ўсё. Карацей, я згодна з усей крытыкай, которая была, гэта вельмі дзіўна, і мы сапраўды не ведаем, наколькі гэта можа траўмаваць, і наколькі мы здольныя гэта так перажываць як трэба, і потым... Ну ты зараз кажаш пра чалавека, які будзе размаўляць гэтай сістэмай. У Гаррі Поттары там было пра тое, што ён нібыта свае адчуванні ў люстэрку пабачыў, гэта была яго рэфлексія нейкая. Тут гутарка, я кажу аб тым, што будуць з'яўляцца сістэмы, якія будуць літаральна капіраваць чалавека. Вось у нас зараз з вами чаты GPT, гэтыя чаты GPT 10, 15, 20 гадоў з намі будуць размаўляць, а потым, калі нас не стане, яны літаральна змогуць нас капіяваць. Ці сможаце выставіцца да такіх лічбавых копій, як, ну, хай не да чалавека таго ж самага, але як да паўнавартаснай копіі, з якой можна, напрыклад, параіцца наконт нейкіх пытанняў па жыцці, там, ці быў чалавек выдатным юрыстам, параіцца з ім пра юрыдычнае пытанне. Ой, Лёша, вельмі дзіўна. Як ты далёка ідзеш. 5 гадоў. Нам же сказаў Суцкевер, 5-20 гадоў мы ўжо 5-20. Это, ведаеце, гэта 7-40, ёсць такая песня, можа, ведаеце, такая. Вось 5-20, ладно, прабачце. Глядзіце, карацей, павяртаючыся да арыгінальнай навіны. Мне падаецца, што калі была магчымасць развітацца з чалавекам, все. На гэтым все, не трэба мець доступу, не трэба мець там сказаць апошняе слово, бо гэта ўжо не ён, і гэта, будзе вашу псіхіку проста руйнаваць максімальна, бо вы будзеце ў дрэнным стане. Наконт таго, што Лёша кажа, это умоўныя копіі людзей, так, бо яны назбіралі столькі дадзеных пра цябе. Паспрачаўся копіі ці не, але гэта... Я слухаў той падкаст, я не хачу туды таксама ісці. Віктор, прывітанне. І я хочу сказаць, што калі гэта будзе чалавек, якога я ніколі не ведаў, да якога ў мяне няма эмацыйнай сувязі, окей, я не супраць, так. Эмілія, а ты што думаеш? Не хачу ні першага, ні другога. Таму што гэта ж усё роўна не той чалавек. Ну, а у тебя ёсць, калі б табе сёння, прям зараз, не ведаю, прапанавалі паразмаўляць з Караткевічам? Дарэчы, я ведала, што ты пра яго узгадаеш. Сёння, 26 лістапада, магло б споўніцца 95 гадоў Владзіміру Караткевічу, яго сёння юбілей, таму цікава, што ты пра гэта узгадаў. Канешне, гэта магло бы быць цікавым, але ўсё роўна гэта ж не Караткевіч, тым больш цяпер, калі у штучнага інтэлекта няма нейкіх дадзеных пра тое. Уяві сабе, за 30 год будзе нейкі іншы чалавек, так, будзе Франак Яшовка, не ведаю.
Ну, Не мог ладно. стрымацца. Які цікавы у вас выбар і вельмі розныя. Вы ж адначасова сказалі амаль што. Карацей, не, пакуль што мне такія ідэі чужыя, гэта выглядае вельмі такім ненатуральным. Але Прытым- праз 5-20 гадоў Прытым глядзіце, як мы лёгка рамантызуем сустрэчу з нашымі памерлымі блізкімі. Ну, то бок у кніжках шмат дзе апісваецца, як вось нібыта дух там з'явіўся, і мы нібыта з гэтым духам раімся, і для нас гэта цалкам нармалёва. Хаця калі глядзець на... Ну, ладно, там мы разумеем, што гэта фантастыка, але ўсё ж такі сустрэцца з духам параіцца, прысніць яго параіцца, гэта нарм, а паразмаўляць з лічбавай копіяй для нас все яшчэ выглядае як нешта суперштучнае, суперненатуральнае і такое адмоўнае. Гэта цікава. Бо мы яшчэ не ведаем, ці, напрыклад, даваў бы чалавек згоду на такое ўвогуле, ці ён бы А гэтага чалавек даваў хацеў. згоду, што ён табе ў снах будзе сніцца, не? Напэўна, не. Гэта рознае, у якіх снах яшчэ. Якіх знаеш, господи. Гэта розныя рэчы, тому З што чатверга на пятніцу, Эмілія. Ты я думаю, што гэты актор, который гэта ўсё прыдумаў, ён просто гэта хайп нейкі. Ён думаў, што Так, такога так. зрабіць і Так, бо ён не папулярны актор, і трэба Ну, стаць цяпер уже крышачку больш папулярны, бачыце, нават у Беларусі. а пасля нашага падкаста то О, ўвогуле. всё. Ну, Добра, ребятки, давайте мы з вами паразмаўляем пра памылачкі, прачытаем вершыкі і пойдзем па справах, па іншых. Вось. Такая прапанова. так хочацца Давайте. адключыцца зараз, каб Яўген адчуў, як гэта было мінулы раз. А я ж не, я ўсё. Нам цябе не хапала. Я тут. Так, я ж глядзеў, я ж рабіў тайм-коды, калі я такі, о, вы мяне нават узгадвалі. О, Паплакалі. то. Я вы са свечкай сяжу на. О, нічого сабе. Не, гэта не звязана З навінамі не звязана. ні з папярэдняй, ні з адыходам кагосьці з нас. Окей. Это Гонар Караткевич. Памылкі, так? Ці верш у нас звычайна? Памылкі. Памылачкі. Вершамі сканчваем. Ці ў нас сёння было слова існуючых? Канешне ж было. Каб яго не было, я б падумала, што Лёша захаварэў не толькі на спіну. Дарэчы, пра спіну. Я сёння сама сказала спінай, потым, конечно, себе паправіла, але... Не, пачакай, спінай Пачакай. так і правильно. Спіной, Спіна. напэўна. Так, я сказала спачатку спіной, А, окей. а потым себе паправіла Так, на спінай. спінай. Так, правильно спінай. Дарэчы, вось пра гэтыя спінай ёсць словы, которые яшчэ вось у дзяцінстве ты памятаеш, напрыклад, у нас сказалі так, у нас сказалі курыца, муха. У нас не казалі, а правільна курыца, муха, і таму мне гэтае і, конечно, у нас сказалі спіна, а не спіна. Гэта ўжо спіна, я ва універсітэце даведалася, што так правільна. Адразу бачна, таму- фізічная адукацыя вельмі добрая. Вельмі просто запомніць. Кваркі, у кваркаў ёсць спіны, ўсё. Ну вось. Але я пра тое, што часамі мы так да чагосьці прывыкаем, і я як быццам вось трымаю гэтую сувязь са сваім дзяцінствам. Мне просто мне вельмі міла вымаўляць так неправільна. Я разумею, конечно. што я вымаўляю неправільна і раблю гэта. Бо калі ў тебя, магчыма, Свядома. была хаця б трошкі беларускае дзяцінства, у сэнсе беларускамоўнае дзяцінства, то можна па яму сумаваць. Калі гэта было рускае дзяцінства, то ўжо, конечно, не хочацца казаць спіной. Вось. Ага. Ну, в сэнсе рускамоўнае. А у тебе гэта ты пра сябе цяпер? Ну так, у меня было рускамоўнае дзяцінства, таму мне Слухайце, хочацца але- казаць больш правільна. Хаця я разумею, што у гаворках, у вёсках, ну, Мгм. могуць сказаць і спіной, і Тут- ўсё будзе добра, але это гаворка. Са спіною тут ёсць яшчэ такі момант. Ты такі думаеш, спіна. Потым ты такі думаеш, спіной? Можа, не. Можа, спінай. Потым, ну не, у беларускай жа мове націск заўсёды на «о». І у тебя спіной атрымліваецца. Ты такі сам сябе Мне Лёша сам часам сябе Асабліва ты, Лёша. уцявіў, што так правільна, разумееце? Я калі Лёшаны вось это разважанне часам слухаю, думаю, боже, табе вось прям мовы реально павінна быць вельмі тут цяжка вучыць. Ну так і ёсць. Таня, добра, даеш рады. Далей, ступені параўнання найбуйнейшым. Трэба было пазначыць кантэкст. У тым кантэксце правільна было найбуйнейшым. Можа быць, калі вы будзеце гэта Мне пераслухаць. падаецца, найвялікшым мы маглі сказаць, ведаеце, штосьці такого кшталту. Але там менавіта пра ступень параўнання. Там было, можа, буйнейшым. Так, найвялікшы Буйнейшым толькі можна. пра аднаго чалавека ў Беларусі можна казаць. Франак Вячорка. Прыходзьце да Пра- нас на падкаст.
Пра карзіну можна яшчэ кош. Кош. До речі. О, так, Кош. кош. Так, мне нават больш падабаецца. Так. Так. Пра дагавор. Калі браць афіцыйны правапіс, то правільна казаць заключаць дагавор. Але гэта афіцыйны правапіс сучасны. Блин, было нейкае слово, я яго на мінулым тыдні нават выпісваў, я забыўся для дагавора. Нейкае зусім іншае. Не дамова, а штосьці іншае. Так. Добра, Можа ідзем быць далей. там Ідзем далей. карцей, падумай, Потым калі што згадаю. Лёша, напішы нам у каментарах. Так, Лёшка, клас. Так, паглыбіцца. Націск там вельмі правільна, паглыбіцца. Так. І яшчэ, прабачце, я сказала выпадак, я памятаю, што правільна выпадак, але мы часто усе памыляемся з гэтым выпадкам, і таму я сказала і потым падумала. Выпадак, карацей. Усё, сёння вельмі мала, я з ім ведаю. Справаздача, але это не дагавор. Все, забілі, я ўзгадаў слова. Гэта Успомнил слово. Отчет, ну. Таму так, з памылачкамі. А І ёсць у вас напишите нам ваши памылачкі, калі ласка, што вы пачулі. Вось вы прям слухаеце і прям пішыце нам адразу. Можна просто кожнае слово аддзельны каментар. Мы будзем не супраць. Ты як быццам бы сёння Яўген паставіў мэту, нам патрэбна максімальная У нас колькасць там амаль каментараў. 500 падпісантаў, не? Падпісчыкаў, падпісантаў. О, зараз пачнецца. падпісанты яны стануць, калі мы ў Беларусь вернемся і все, будем там. Добра, Лёш, што ты хацеў сказаць, прабачце, я перабіў. Не, нічога. Шараговую херню. Зразумел, ну тады ладно. Эмілія, Чарговую ты хацеў сказаць. Лёша хацеў сказаць чарговую, А шараговую нельга? Нема такого слова? Ёсць, але ў іншым кантэксце. Не, чаму? Можна? Ох, бляха, закапываюся. Шараговая херня можа быць, не? Ну, гэта звычайная, не? Херня можа быць шараговай. Ну, Але я думаю, Шараговая херня? Не, але гэта жарт, што гэта херня. Таму шараговая. Я ўвесь выпуск сёння чамусьці думаў, куды мне ўставіць, каб ты сральнік поле шукаў. Я разумею, што гэта мне самому сабе трэба сказаць у выніку. Але не з хворай спінай. Ну, так, бо гэта будзе складана. Карацей, пра херню, дарэчы, можна тады і слова херня замяніць на што-небудзь больш. Напэўна, было б добра. Так, вось гэтым словам... Але чарговая, у тым кантэксце было чарговае штосьці. Ты з гэтымі словамі сапраўды складана, але нам уже столькі прыносілі ў каментарах, так, трэба заняцца гэтым. Гакаўшчына, я прапановваю. Добра, Лёш, да твоя партыя будзе. Новая Беларусь. Выступаем. Партыя гакаўшчына. Эмілія, давай мы Лёшу супакоім нейкім такім меладычным вершыкам. І заблытаем. І заблытаем. О, так, давай яшчэ. А я сёння не буду казаць. Я мінулым разам за дваіх казаў. Еще не маўчу. Добра, я сёння скажу. Ты не стрымаешся. Падзялюся. Добра. Цень пытання прасцілае шляхі, паміж крокаў гучыць небаўздых. Што ёсць час, плыньце рана на сэрцы маім, хто нас кліча здалёк з вышыні. Мы ідзем праз маўчанне хвілін, праз нязмернасць дарог непазнаных, і наш лёс толькі сведчачы след на халоднай вадзе быцця. Гэта быў першы. Окей. І другі. Голас продка прарос зіматы захлынаюцца ў гуле вякоў, тайна гукаў і музыка слоў. Чысціні, адкрыцця, хараства. Нам яшчэ з гэтых слоў вырастаць. Адчужэнне і здрада і страх паляванне вядуць да відна. Ну, я уже сказаў, што нешта скажу, тут трэба казаць. Але складана. Я хочу сказаць, што, конечно, складана. Я думаю, што... Так. Адзін з іх напісала беларуская паэтка вядомая. Вядомая. Ну, добра. Першы няхай будзе напісаны штучным інтэлектам, а другі паэтка вядомая беларуска. Гэта маё меркаванне. Але, калі ласка, не кажы адказ. Я пачакаю. Ты не планавал. Лёшу пачакаем. Лёша пачакаем. Добра. Лёша сёння вырашыў не гуляць у гэтую гульню. Ну што, ребят, 12-й выпуск. З прыемных навін мы з вами ўжо хутка пабачымся. Асабіста. Я нават не ведаю, якога вы ведаеце. Узросту, так кажуць? Узросту? 33 гады, 34 хутка. Добра, гэта ведаю. А мне 32. Тады... Будзе. А, окей. Будзе.
Так, узрост цяпер ведаю, але роста не ведаю. Карацей, буду рады вас пабачыць. А якое гэта мае значэнне? То бок калі мы гэтыя Занадта кароткія, уладара так. персёнкаў гэтыя Так, хобіты? стой. Ай, не паспеў спыніць ад лукізму, ну ладно. Што? Карацей, не, гэта ведаеце, што я працаваў доўга з адным калегам тут на працы, ён працаваў удалённа. Я заўсёды з ім размаўляў вось так, праз камеру, так? А ён прыехаў, ён тыпу там 1,95 м, і я такі, ага, окей, ну тут не ведаю, чамусьці для мяне вось гэта... Ну гэта часцяком так бывае, калі ты чалавека ва онлайне ведаеш. Я Лёшу далей не бачыў, то бок вось я ведаю вось так. Ну, глядзі, я 1,86 м. Ну так, Ты колькі? 1,80 м, то не так шмат. Ну вось Ой. хутчэй за ўсё, калі я цябе пабачу, мне таксама будзе падавацца, што ты ўжо ці больш, чым я себе уяўляў. Ну вось, карацей, гэта ну, не ведаю, я агулам я вельмі зрушаны, хочу вас пабачыць, хочу з вами выпіць віна, хто захоча, хто не захоча, то і ладно. Хто не захоча, то і Лёша. То і Лёша, так. Не, у гэтым разам я б нават і выпіў, але мне нельзя будзе. Нельзя. Ну, знайшоў, як гэта? Адмазку. Адмазку. Але ведаеш, 6 можа быць некалькі нагодаў, можа быць у нас ужо будзе 500 падпісантаў ці падпісчыкаў. Ці падпісчыкаў, так, і было б, канешне, кайфова. Вось, дзякуй всім, дзякуй слухачам, слухачкам, гледачам, глядачкам, усім дзякуй. Калі ласка, расказвайце пра наш падкаст, калі вы дзесьці на беларускай тусоўцы ці яшчэ дзесьці, пішыце пра нас у вашым іксе, ціўтары і ўсім чаму заўгодна. Дзякуй. Дзякуй. На гэтым будзем сканчваць. Іху. Да пабачэння. Бай-бай. Што сядзім? Давай, націскай.